Пам-пам-пам. Відзік. Я ваду так яшчэ не зарабіў за месяц. Чаму? Вось і ўсё. Ну тому что Яшчэ не высохла? Чаму? У вас снег у Польшчы быў? Не. Не, а у нас быў. Бля. Это ў панядзелак ці ў аўторак. Усё, карацей, крыху ўжо падсохла. Нават гэтыя хлопцы з вадой, яны прыехалі паглядзець дарогу. Я сказаў, што я ўсё зрабіў. А яны мясцовыя нейкія новагародскія? Яны з Ліды. Ну, тут, в прынцыпе, не так далёка. Я не ведаю, колькі, але мне падаецца, можа, кіламетраў 50. Не, там недалёка так. Ну, тыпу... Ну, не зусім, конечно, блізка, але як бы не зусім і далёка. Бліжэй, чым да Мінска. Яны прыехалі нават паглядзець, все сказалі ўсё на наступным тыдні, і на наступны тыдзень пачаўся са снегу раніцай. Я такі прачынаюся, снег ляжыць. І тут нешта мне падказала, што вады я яшчэ не ўбачу некалькі тыдняў. Ну так, ну слухай, здаецца, зараз такія прагнозы будзе стаяць погода. Будзе стаяць, падаецца 20+, будзе ўвесь тыдзень. Не будзе, можа не супер будзе і сонечна, што можа яно там будзе хмарна, але мінімум, што дажджоў не павінна быць і павінна быць даволі цёплай, так што глеба падсохне. І адзінае, што ў мяне жонка з'язджае, ўсё, я в отпуск скончваецца. Я і сам паеду на Мінск, але потым, а што я там буду сядзець? Я адвязу, там зраблю справы і вярнуся назад, таму што тут таксама шмат спраў, што трэба рабіць. Ось, так што, можа быць, нават на наступным тыдні, калі ўсё падсохне, можа і ваду паспрабую зарабіць. Слухай, а ёсць пытанне, а ёсць у цябе нейкі план, што трэба ў гэты сезон там зарабіць? Вода. Зямля, паветра, агонь. 4 народы жылі. І апошняя запалка. Это самае. Карацей, ваду зарабіць, ваду завесці ў хату, бойлер, ну, бойлер ёсць, бойлер павесіць. У ванном ужо з туалетам ужо абклалі цэглай асобна, гэта яна ёсць, але там трэба пакласці плітку на падлогу, не будзе цёплай падлогі, будзе проста плітка. Там ужо ёсць плітка, але старая савецкая, ведаеш, такія, якія там па 10 сантиметраў, такія оранжевая, жоўтая нейкія, такія, ну, карацей, савецкая. Вось на яе зверху пакласці нармальную, ванну паставіць. Мы вырашылі ўсё ж такі ванну, думалі душавую кабінку зрабіць, але нешта, ну так, а потым падумалі, што душ гэта, канешне, ўсё добра, але па зручнасці ўсё. У ванне сабаку можна памыць. Вось, мы пра тое не падумалі, што сабаку мыць, а потым дзеці пойдуць, дык іх жа таксама трэба недзе мыць. Ну, каб зручна, не ў кабінцы ж ты, ці ў умывальніку будзеш іх мыць. Не, ну, да, умывальніку будзеш мыць, дарэчы. Будзеш, так, я хацеў сказаць, што першыя як бы часы, яно як бы нават зручна будзе, зручнейша. Таму што калі некалькі разоў на дзень табе гэта трэба рабіць, то так зручней проста пад умывальнік засунуць ту разную жопу. Тыпу таго. Вось гэта зарабіць. Ацяпленне самая пэўна складаная будзе частка гэтага ўсяго, таму што ў планах, ну, паставіць звычайны цвёрдапаліўны кацёл, самы звычайны, там просто вкл-выкл умоўна, як ён будзе проста як печка, да якой будуць, зразумела, правільна абвязаны, падключаны там розныя радыятары па перыметру хаты, каб можна было ўключаць. І хочам на кухні і у як это правильно, ну, прыхожая, калідор і кухню зрабіць цёплую падлогу. Вось гэта будзе складаней. Таму што я ніколі, ну, увогуле плітка, я ніколі нічого такого не клаў, я не зусім разумею, як это робіцца. Ну, я прыкладна разумею, што типу там трэба раствора накідаць і зверху не гэтыя пліткі паляпаць, і каб яны ляжалі роўна, і ўсё. Там неяк павінны ўсе высахнуць, і ўсё павінна ляжаць, па маёй логіцы. Але ж там, пэўна, будзе 300 мільярдаў пытанняў, якія будуць усплываць па ходзе справы. І тое, што гэта як я дзверы ставіў уваходныя. Ну, падаецца, що там іх было паставіць, типу, рамку гэту выразаў, уставіў, прыкруціў і ўсё. А не, 2 дні, разумееш, 2 дні я нешта круціў, наладжваў, там, узроўні, там все трэба глядзець, і як бы без досведу
Ну, я думаю, што з пліткай будзе яшчэ складаней, таму што пад ёй ж трэба трубу пусціць, цёплую падлогу, а потым гэта ўсё звязаць, ужо галава ўжо вось такая, як валізка. Вось. Ну, Гэта сапраўды ўсё- гучыць складана. Тут без спецыяліста я, пэўна, сам не папёрся. Ну, ці толькі пераглядзеўшы 100 відосаў на Ютубе, як гэта ўсё робіцца. Яны самыя. У мяне дыплом па праглядах відэа ў YouTube тэхнічных. Не, справа ў тым, што я калісьці даўно, гэта ўжо можна гаварыць даўно. Зразумела, у маёй галаве гэта было учора, а па факце гэта ўжо было даўно. Я працаваў доўгі час і на складзе, і ад канторы працаваў, якая займалася сантэхнічнымі рознымі прыблудамі. Мгм. Запорная арматура, агульная назва гэта ўсяго, гэта ўсе трубы, поліпропілен, каналізацыйныя трубы, поліэтиленавыя, вось гэтыя ж усе фітынгі. Карацей, ўсё, што звязана з вадой і ацяпленнем, збольшага я просто разумею, што гэта, ну, як оно працуе. Вось гэта добра. То бок я не баюся гэта, я ведаю, што такое ціск, які там трубы 25 дыаметра, як перайсці на 25, дзе які клапан, вентыль, як радыятары падключаюць. Я, в прынцыпе, агульную базавыя ведаю, у мяне пра гэта ёсць. Ёсць, канешне, нюансы шмат, якія, таму што сам гэтага яшчэ не рабіў, але як бы прыкладна разумею, як гэта ўсё робіцца. Але я думаю, што часу гэта зойме. Да зімы галоўнае хоць штосьці Будзе пачаць. чым заняцца, зато контенту колькі будзе на пра хутар. Што? Та толькі з раніцы да вечара стаў камеру да здымай. Сапраўды, усім прывітанне, гэта 40-ы нумар відзіка. Мы даўно, дарэчы, не агучвалі гэта, не прадстаўляліся, здаецца, некалькі мы дакладна выпуску прапусцілі. Нам ніхто нават у каментах не нагадаў. Вось такія вы уважлівыя гледачы. На вас нельга пакласціся. Яны лаяльныя, яны нас уже ўсіх ведаюць ужо па адценні барады, яны могуць нават ужо зразумець, у каго які настрой. Нават так. Гэта відзік у віртуальнай студыі з Навагрудка, з-пад Навагрудка ці з-пад Наваградка. Як там мясцовыя вы называеце? Навагрудак, Наваградак? Навагрудак же, конечно же. Падсталічча, сталіца Беларусі, падсталічча, конечно же. Ну, як яшчэ? Што вы думалі, што сталіца недзе у Мінску там у гэтым? У гэтым маладым аграгарадку? Ну, дзе? Мінску ўсё па-свінску. Вось так. А ў Слуцку ўсё па-людску. Рудзі аўтар найменнага YouTube-канала пра відэагульні і аўтар ужо яшчэ аднаго канала пра хутар, ягоны хутар. Ужо не раз пра іх казалі. Калі вы хочаце іх знайсці, глядзіце ў апісанні пад відэа, пад гэтым выпускам відзіка. І Віталь, аўтар відзіка таксама, і крыху тэхнавукі, калі ёсць настрой і здароўе. Сёння мы пачнем, пэўна, нашу размову з таго, што відзіку хутка будзе годзік. Дзесьці ў сярэдзіне мая мы з табой пачалі гэта абмяркоўваць, і, здаецца, 19 мая у нас адбыўся рэліз нулявога выпуска відзіка. Вось. І мы хочам крыху адзначыць гэты момант тым, што пакрысе на працягу вось гэтых 3-4 тыдняў да дня народзінаў будзем даваць вам такія невялічкія падарункі. Ну, гэта і падарункі, якія і для вас, і для нас яны такія збольшага як майлстоуны, якія робяць наш канал крыху больш такім сур'ёзным. Тыпу, што мы ўжо, вось мы не толькі відзік, а у нас яшчэ ёсць службовы канал, які будзе звацца Відзік Шортс, і на гэтым канале мы будзем, зразумела, што гэта будуць зусім не шортсы, не тыя шортсы, пра якія думае YouTube, таму што тут... І не пра тыя шортсы, пра якія падумалі адразу ўсе дзяды, тыпу, прычым тут шорты? Я ў шортах у сябе там на лецішчы хожу. Так, гэта... Тут будуць выкладвацца і ўжо выкладваюцца на працягу 2 тыдняў тэматычныя нарэзкі, умоўна кліпы, шорты, прысвечаныя адной тэме з асноўнага нашага шоу «Відзік», якое вядзецца. Зразумела, што не кожны мае здароўе даглядзець «Відзік» да канца, таму што апошнія выпускі он доўжыцца больш за 2 гадзіны. Таму, калі вас штосьці, нейкая канкрэтная тэма цікавіць,
На працягу тыдня пасля таго, як выйшаў відзік, сюды будуць наразацца прыкладна 7 шортаў, якія будуць выкладвацца ў выглядзе асобных відэаролікаў, якія можна паглядзець і па нейкай тэме пачуць і навіну, і нейкае абмеркаванне, якое мы з Рудзі будзем весці. Спасылку на гэты новы канал вы можете знайсці ў апісанні пад гэтым відзікам, таму пераходзьце, калі вам гэта сапраўды патрэбна, цікава, абавязкова падпісвайцеся і праглядайце тое, што прапускаеце ў асноўным шоу. Тут будзе на Відзік Шортс толькі самае галоўнае. Тут не будзе гісторый пра хутар Рудзі. Прямо у сэрцыка. Навошта ты так? Так, тут не будзе нашых размоваў нейкіх за жыццё, быццё, адказаў на каментарыі, ці проста нейкіх невялічкіх навінаў, якія мы абмяркоўваем падчас відзіка. Тут толькі тое, што умоўна можна умясціць у 7 15-20 хвілін і завязана ўсё на адной тэматыцы. Відзік Шортс, усіх вітаем, спадзяемся, што вы там для сябе штосьці цікавае знойдзеце, ці са старых відзікаў таксама штосьці паглядзіце з гэтых нарэзак. Вось, а мы будзем пераходзіць да асноўных блокаў нашага сённяшняга відзіка. І гэта... Я забыў, што мы робім тут проста. Як называецца наша праграма? Так. І ў першую чаргу пагаворам пра тэхналагічны блок і пра тое, што адбывалася ў свеце тэхналогій, новых нейкіх гаджетаў і старых гаджетаў, якія ўсё збіраюцца на пахаванне, на погрэб. Яны толькі-толькі, здаецца, рэлізнуліся, а ўжо глядзі, ад іх лічы, што нічога не засталося, і пра іх усе ўжо і забыліся, і нават самі вытворцы не бачаць, здаецца, нейкай вялікай перспектывы ў тым, што яны па выніку зрабілі. Гаворка гэтым разам пойдзе пра... Зараз чакай, проста гук быў не ўключаны, не выключаны. Гаворка гэтым разам пойдзе пра Apple Vision Pro. Гэта гарнітура змяшанай рэальнасці, якую упершыню Apple прадставіла мінулым летам. Мы пра гэта ў свой час гаварылі. І якая выйшла, здаецца, толькі на пачатку гэтага года, дзесьці ў лютым, канцы лютага, пачатку сакавіка. І яна была на хайпе, пра яе усе пісалі. Але, як апынулася, прывыкаць да яе не трэба, таму што зараз надышоў час сапраўднага пахавання гэтай гарнітуры. Знаны яблычны аналітык Мін Чі Куа на тыдні заявіў, што Apple скарачае пастаўкі Vision Pro на 2024 год і пераглядае планы на наступную мадэль. Калі ты памятаеш, некалькі месяцаў таму гэты рэліз адбыўся, было шмат хайпу, у твітары пра гэта шмат пісалі, і я асабіста бачыў, таму што я падпісаны на шмат такіх заходніх гэтых iOS-распрацоўшчыкаў, яны гэтую рэч хайпавалі, яны да яе рэлізу рыхтаваліся, яны збіраліся выпускаць нейкія праграмы, у ліку першых набылі гэтую гарнітуру, якая каштуе $3500. Мы бачылі вось такія відосы, калі проста на вуліцы людзі хадзілі ў гэтай гарнітуры, і тыпу кіберпанк ён сапраўды настаў, але апынулася так, што кіберпанк вельмі хутка памёр. Калі на старце пра гэта шмат гаварылі, было шмат прышпілаў, звязаных з гэтым шлемам, то цягам апошняга часу, мабыць, апошняга месяцу, ён увогуле мне на вочы ніяк не трапляўся. Трэба зазначыць, што я, як казаў, ужо падпісаны на шмат якіх гэтых iOS-распрацоўшчыкаў, шмат хто з іх у першую чаргу першымі набылі гэтыя дэвайсы, і калі яны крыху пахайпавалі, нейкае сваё меркаванне саставілі, і я рэгулярна бачыў іхныя расповеды пра гэтую гарнітуру, пра тое, што яны для яе робяць. Па выніку я
ужо даўным-даўно нічога ад іх пра гэтую гарнітуру не чую, і ёсць верагоднасць, што шмат хто з іх пабавіўся з ёю прыкладна 2 тыдні, здаецца, за столькі ты можаш паспрабаваць гэты дэвайс, а потым яго просто вярнулі, таму што ёсць палітыка вяртання. Ты, калі табе нешта там не спадабалася, ён не падышоў, ты можаш яго даволі хутка вярнуць вытворцы, і табе за гэта прыкладна нічога не будзе. Аналітык Мінчыко піша, што Apple скраціла заказы на Vision Pro яшчэ да таго, як ён быў запушчаны за межамі ЗША. То бок гарнітура стартавала выключна ў ЗША, увесь хайп быў там. Гэта адзіны рынок, дзе яны спачатку стартавалі, і больш нідзе не з'явілася гэтай у афіцыйнай продажы гэтай гарнітуры. Крыніцы аналітыка сцвярджаюць, што цяпер Apple разлічвае прадаць толькі каля 400 тысяч, 450 тысяч адзінак у гэтым годзе, у параўнанні з тым, што па словах Куа, што па словах яго вось гэтых крыніц, рынак лічыў, што Apple зможа прадаць ад 700 тысяч да 800 тысяч тых дэвайсаў. То бок скарацілі прагноз у 2 разы. Попыт на Vision Pro за $3,500 упаў значна ніжэй, чым нават чакала сама кампанія. То бок ён у 2 разы меншы, чым прыкладна чакалі ўсялякія аналітыкі і рынкавыя эксперты. І гэта такі даволі балючы удар, пэўна, па Apple, па яе топавых менеджерах, таму што, дарэчы, з кампаніі звольнілі старшага дырэктара па маркетынгу Vision Pro Фрэнка Казанову. Ён у кампаніі працаваў 36 гадоў на розных пасадах. З 2019 года ён быў звязаны з VR-праектамі Apple і прыклаў руку, зразумела ж, да стварэння Vision Pro. І вось гэтыя навіны ад гэтага аналітыка Мінчыку пра тое, што скарачаюць вытворчасць, і вось гэта звальненне ясна дэманструюць, што у Apple пануе расчараванне наконт гэтага дэвайса. Яны стварылі сапраўды крутую рэч. Праблема толькі ў тым, што па-сапраўднаму крутая рэч, яна бескарысная і недастасавальная ў паўсядзённым жыцці. Тым больш за $3,500 гэта без уліку падаткаў, таму што з падаткамі ў розных штатах ЗША там выходзіла яшчэ прыкладна накінуць можна 20%, і ў цябе атрымоўваўся такі дэвайс за $4-5 тысяч, якія табе трэба было аддаць. Сутыкнуўшыся з такім вось нечаканым падзеннем, Apple цяпер карэктуе сваю дарожную карту для гарнітуры і, магчыма, пераносіць у будучыню, прытым даволі далёкую будучыню, больш танную версію Vision Pro. Кудысьці пасля 2025 года. Некаторыя аналітыкі кажуць, што увогуле гэта можа быць 2027 год, калі ўвогуле гэта танная гарнітура увогуле з'явіцца наогул, ці можа нават абыдуцца без яе. То бок тыя, хто інвеставаў у гэта свой час, хто інвеставаў у гэта свае грошы, хто спадзяваўся на тое, што вось выйшла дарагая Vision Pro мадэль, з яе пачалі гэтыя $3,500, праз годзік выйдзе другая версія, ці выйдзе версія больш даступная, штосьці падобнае на Vision Pro гэтага самага Марка Цукерберга. Ой, не Vision Pro, MetaQuest Марка Цукерберга, які там каштуе, здаецца, $500 ці колькі. І калі б Apple там просто, ведаеш, сваёй магіяй да прыкладна такога ж дэвайса дадала б, і гэта магія яшчэ б там прыкладна каштавала можа якіх $200, калі б гэта можна было купіць за $700, ці хаця б па цане айфона, то гэта, пэўна, было б больш цікавае людзям, чым па выніку сталася у выніку з Vision Pro, які каштуе, ну, у разоў у 7 даражэй, чым найлепшы канкурэнт, вось MetaQuest 3, які зараз ёсць на рынку. Вось, таму, у прынцыпе, калі гаворка ідзе пра такія тэрміны, тыпу 2025, зараз у нас 2024, ці нават увогуле пра 2027 год,
то гэта па сутнасці ну такая вельмі вялікая параза і непрыемнасці так, гэта больш тыпу трэба не нешта сказаць замест того што мы абасраліся давай там 25 27 ну тады прыходзьце до нас будем разбірацца по факту так ну тут яшчэ такі нюансік ёсць непрыемны што пад кіраўніцтвам Тіма Кука некалькі праектаў існавала у Apple якія тыпу павінны былі стаць новым рынкам тым што ў свой час стаў iPhone для кампаніі каб вось знайсці нейкія новыя там цікавыя рынкі дзе яшчэ можна зарабіць нейкія грошы гэта былі у сваю чаргу аўтамабіль які больш за 10 гадоў таксама пад рознымі соусамі спрабавалі стварыць унутры Apple па выніку ад гэтага адмовіліся ніякага электрамабіля ад Apple не будзе гэтую праграму закрылі пасля таго калі ўбухалі ў яе просто нейкія шалёныя грошы і вось цяпер Vision Pro дэвайс які ўсё ж такі дабраўся да карыстальнікаў але ён таксама не апраўдвае ўсіх надзеяў якія на яго былі ускладзеныя вось такая мне падаецца пакуль мы не вынайдзем нешта менш грувасткае гэта канцэпцыя ў прынцыпе будзе правальнай ну пакуль яно не будзе выглядаць як нешта прымальнае для сярэдняга чалавека які ну у першую чаргу падумае што гэта за хрналдэнды на маёй галаве пакуль яны не вынайдуць тое што можа набыць сабе чалавека яму будзе не сорамна гэта на сябе апрануць і ці скарыстацца гэтым па-за сваёй хатай я думаю што гэта тэхналогія ў прынцыпе не будзе такой распаўсюджанай якой бы там які бы там 3D нават такой уже нельга ўжываць тут нешта сур'ёзней наколькі бы там усё не было супер-пупер віртуальна рэалістычна ўнутры пакуль яно знешне вось так выглядае ім тыпу мала хто будзе карыстацца насамрэч ну так мы гэта абмяркоўвалі яшчэ калі это ўсё прадстаўлялі я тады казаў што нават менш жалезна менш алюміневая менш вось гэта сцяклянна ну усе гэтыя вось матэрыялы прэміяльныя яны даюць такі вялікі цяжар на твой твар і гэта ўвогуле нязручна насіць прытым што я только квесты ад Цукерберга спрабаваў і вось гэта яшчэ больш складаны дэвайс якому вельмі цяжка сапраўды знайсці прымянення ў нейкім тваім паўсядзённым жыцці і тыя людзі усе якія не купілі яго яны прынцыпе гэта і даказалі але ж праблема разумееш яны самі знаходзяцца ў сваёй жа пастцы якую ж самі для сябе зрабілі што яны же робяць выключна прэміяльныя рэчы прэміяльны контент і ну контент это толькі датычыцца відзіка конечно прэміяльны контент некія прэміяльныя рэчы і яны мне падаецца не маглі нават дазволіць сабе просто зарабіць пластикавую шляпу за $700 ну яны просто не маглі сабе зрабіць па іх логіцы таго як збудавана ўся іх кантора і збудавана ўсё увесь маркетинг вакол іх яны просто яны можа быць і разумелі што вось таму дырэктара по маркетингу далі пад сраку ногой прынамсі пэўна што яны столькі ўбухалі так яны я думаю што яны ўсе цудоўна разумелі але недзе у нейкі момант пэўна спрацавала думка ў іх галэ ну мы же Apple мы можам прадаць што заўгодна і за якія заўгодна грошы а по факце аказалось вы конечно прадаць можете але не забывайте что вам гэта вярнуць потым праз тыдзень ці праз колькі там за 14 дзён так гэта that escalates quickly добра давай яшчэ крыху зачэпім штучны інтэлект калі ты памятаеш таксама некалькі тыдняў таму мы з табой гаварылі пра Сора гэта новая тэкст у відэа нейрамадэль якая здольная ствараць з тэкставых падказак відэаролікі даўжынёй да хвіліны складанасці з такімі мадэлямі палягаюць у тым што іх трэба утрымліваць у кантэксце кожнага кадра каб аб'екты здымак у такім відэа не дэфармаваліся і не страчваліся калі нават часова гэтыя аб'екты знікаюць з поля зроку нейрамадэлі
За апошнія некалькі тыдняў некалькі выбраных вытворчых групаў атрымалі абмежаваны доступ да Сора. Адной з такіх стала каманда Shy Kids, якая стварыла вось гэты кароткаметражны фільм Airhead шарагаловы. У стварэнні ўдзельнічалі ўсяго 3 чалавекі, гэта каманда з Таронта. Яны са сваімі папярэднімі працамі ўжо намінаваліся на Эмі і траплялі ў лонг-ліст Оскара. То бок гэта людзі не з вуліцы, яны штосьці разумеюць у відэапрадакшане, ва ўсім, як гэта ствараецца. І вось тады гэтага шарагаловага раскручвалі і дэманстравалі як такі прыклад таго, як можна рабіць незвычайны контент з удзелам, каб гэта ўсё было зроблена з дапамогай штучнага інтэлекта, то бок гэтыя кадры нагенераваныя штучным інтэлектам, дзякуючы яму мы гэта ўсё ў прынцыпе бачым. Але тады гэта ўсё выглядала як такая нешта казачнае, незвычайнае, так няўжо гэта ўсё можа вось так гэта робіць штучны інтэлект. Але 2 тыдні таму з'явілася вось гэта, дарэчы, і гэты артыкул з'явіўся, дзе больш падрабязней расказвалася, як увогуле ўсё гэта стваралася, колькі гэта часу запатрабавала і што ў прынцыпе думаюць самі ўдзельнікі гэтага гурта Shy Kids, гэта прадакшана, пра тое, што ў іх атрымалася і як гэта ўсё працуе. Вось, апроч гэтых Shy Kids, там яшчэ некаторым людзям давалі доступ да яе. Ну, то бок гэта не такая не агульная рэч, якую кожны можа паспрабаваць, а толькі там нейкія абраныя людзі, якіх гэта можа зацікавіць і якія тыпу фокус-група з індустрыі, то бок гэта хутчэй за ўсё ж таки робіцца з прыцэлам на тое, каб прадаваць вось гэта, далі тым, хто ў прынцыпе гэтым і будзе карыстацца. Ну так. Вось, і даволі шмат, то бок гэта не казачны інструмент, даволі шмат даводзілася дапрацоўваць рукамі, у тым ліку з дапамогай усякіх спецэфектаў, гэтых Adobe After Effects і розных іншых праграмаў, якія дазваляюць рэдагаваць відэа. Карыстальніцкі інтэрфейс вось гэтай Соры, як расказваюць стваральнікі Shy Kids, ён дазваляе уводзіць тэкставую падсказку, затым чат GPT ад OpenAI пераўтварае гэтую падказку ў больш доўгі радок, які, в прынцыпе, і запускае стварэнне кліпа. Гэта істотна, таму што хоць Сора справядліва апладзіруюць ёй за кансістэнцыю, за тое, што кадр не развальваецца, калі штосьці ў ім крыху адбываецца. Ён не паспявае дэфармавацца так, што просто, ведаеш, як гэты вядомы мем з Уиллом Смітам, які есць макароны, калі яго там рукі, ўсё незразумелае ператвараецца ў нейкую кашу. Вось тут Сора спраўляецца даволі добра, таму што вось яна падтрымлівае гэтую кансістэнцыю, але не існуе нічога, што можа дапамагчы дабіцца такой жа кансістэнтнасці супадзення вось гэтых аб'ектаў паміж кадрамі. То бок тут усюды прысутнічае вось гэты шарагаловы, але стваральнікі не змаглі дабіцца, каб ён быў умоўна аднолькавы. Ім даводзілася апісваць кожны жаданы кадр максімальна падрабязна апісваць адзенне, форму, памеры шара, ўсё, што адбываецца навокал, каб дабіцца больш-менш такой кансістэнтнасці, каб гэта ўсё не выбівалася з агульнай вось гэтай задумкі, якую яны зрабілі. Вось, то бок ніякага дадатковага кантролю, апроч таго, што ты сам гэтай мадэлі кажаш, у цябе над ёй, на жаль, няма. Па выніку для 1,5 хвіліннага вось гэтага роліка сырога матэрыялу набралі ў 300 разоў больш, чым мы бачым па выніку. То бок адзін добры відэаролік, які вось гэты маленечкі там кавалачак, які
патрапіў у выніковае відэа, на яго прыходзілася па заяўленню саміх аўтараў 300 яшчэ дакладней 299 дрэнных гэтых відэаролікаў. Вось усе кадры генераваліся у разрозненні раздзяляльнасці 480p. Так, усе кадры у раздзяляльнасці 480p пікселяў, потым гэта нейкім чынам апскейлілі таксама праз розныя нейрамадэлі, каб набіцца больш лепшай якасці. 480 пэўна простое, што яна б узарвалася там, і каб я папрасілі яшчэ ў 4К гэта ўсё рабіць. Ну, так, гэта было б даволі доўга. Вось на гэтым роліку можна тут это behind the scene, то бок за карацей за сцэнай. Ну так, як это ўсё стваралася. Яны дэманструюць, што часам здаецца і кадр больш-менш добры, але гэта нейрамадэль пачынае дамалёўваць тое, што ім не трэба. То бок тут нейкі твар шару намалявала, якого па задумцы не павінна быць, і гэты кадр яго давялося потым апрацоўваць, каб выдаліць вось гэты твар галоўнага персанажа. Вось на генерацыю кожнага такога роліка у залежнасці ад часу дня, таму што там розная нагрузка, ну вось дарэчы таксама розныя забаўныя гэтыя самыя варыянты таго, як гэта выглядала. Тут нейкія галовы табе намаляваюць, вось яшчэ нейкі вельмі дрэнны кадр. Гэта ўсё даводзілася дапрацоўваць і ствараць больш штосьці адэкватнае, перамалёўваць таксама. Вось у залежнасці ад часу дня і нагрузкі на серверы генерацыя аднаго такого кліпа не ў залежнасці ад таго, там ён ці 5, ці 10 секунд, ці 20 секунд, яны прыкладна ўсе чамусьці адзін час рэндэрыліся, сыходзіла прыкладна па 10-20 хвілін. То бок ты пішаш промпт, праз 10-20 хвілін табе вяртаюць незразумелай якасці відэаролік, ты вось такіх 299 пераглядаеш, і потым нейкі адзін з іх абіраеш у якасці добрага. Усё гэта потым рукамі фарбавалі, у сэнсе не рукамі, а праз праграмы, якімі ты кіруеш рукамі, ўжо не нейрасетка. Фоташопілі, стабілізавалі, рабілі больш такім сінематычным, каб гэта ўсё так больш сінематычна выглядала прыгожанька, агучвалі, зразумела ж, пісалі сцэнар для гэтай агучкі, і па выніку праца 3 чалавек на працягу 2 тыдняў, гэта ўсё спатрабавала, каб 3 чалавекі працавалі 2 тыдні, каб зрабіць вось гэты відэаролік на 1,5 хвіліны. Чаму гэта важна і цікава? Таму што звычайна, як мы ўжо з табой абмяркоўвалі ў мінулым відзіку, шмат з таго, што дэманструюць, што вось робіць нейрасетка, застаецца па-за кадрам, па-за нашай увагай. Мы не ведаем, як насамрэч гэта ўсё працуе. І такі вось магчымасць паглядзець на тое, як стваралася нешта сапраўды такое цікавае, незвычайнае, як гэта выкарыстоўвалі прафесіяналы, гэта даволі важна, таму што яно крыху прыбірае вось гэты магічнасць і дэманструе, што нават за вот такім, здаецца, тут на 1,5 хвіліны відэаролікам тут праца 3 чалавек на працягу 2 тыдняў, прытым гэта ўсё так добра дапрацавана і ўсё знята ў адзін па выніку нейкі ролік. Тут яшчэ трэба крыху зразумець, што сама тэматыка роліка тут нібыта расказваецца пра жыццё вось гэтага шарагаловага, як яму цяжка, як у яго галава перыядычна там адвальваецца, яму прыходзіцца за ёй бегчы, як яго там жонка паслала ў магазин з кактусамі, і гэта для яго таксама было такое вельмі складанае месца для знаходжання. І тут хутчэй в прынцыпе такі куды адправіць мужа, якога замест галавы шарык, каб яму было максімальна небяспечна. У краму кактусаў.
Вось тут Як бы месца, хутчэй куды мы ўходзім кожны тыдзень і ўсё. Ну. Крама кактусаў. тут хутчэй сама ідэя роліка і гук роліка, не ведаю, змест яго, ён зыходзіў, ён быў другасным, а першасным былі вось усе гэтыя цікавыя ролікі, якія атрымалася нагенераваць у штучным інтэлекце. То бок першасная нават не задумка, а тое, што па выніку ты атрымаў. Ты атрымаў там вялікую колькасць проста розных дзіўных кліпаў, з якіх табе потым трэба нешта прыдумаць. І яны вось прыдумалі біяграфію вось гэтага шарагаловага чалавека. То бок не ўсё яшчэ можна з дапамогай гэтых нейрасетак стварыць нешта больш асэнсаванае, тыпу, не ведаю, баявіка якого-нибудь, баявяк, кракавяк, што? Не, баевіка, але баявік. Баявіка. Баевіка. Я толькі што заадно зачапіўся, у мяне думка, я не магу зусім крыху зразумець до конца. Ось ты гаварыў пра тое, што ён асобна на кожны кадр. І гэта сапраўды праблема, калі штучны інтэлект малюе асобна кожны кадр і яны вымушаны ў кожным кадры тлумачыць, паўтараць. Тут кадр я меў на ўвазе хутчэй кадр... Сцэна змянялася ў сэнсе. Ну так. Тыпу сцэна. Не кожны кадр асобна, што там раз у 31 кадр у... Як ты ж... Карацей, 30 кадраў у секунду. У сэнсе, што... Не, ну ён жа ўсё роўна, штучны інтэлект ўсё роўна кожны кадр Так, адмалёўвае. асобна, так. Але ў яго, тыпу, ёсць кантэкст больш... Ён... Вось цікавы тут момант, што ці ён кожны гэты кадр перапісвае з нуля, ці ён умее як бы полностью базироваться на папярэднім кадры. Ну, хутчэй за ўсё базіруецца на ім. Калі ён будзе яго перапісваць ну там цікава, карацей, як оно ў прынцыпе працуе. Алгарытм яго працы. Хутчэй за ўсё базіруецца, ён проста бярэ папярэдні кадр умоўна як рэферэнс і перадугадвае, што будзе на вось гэтым месцы вось гэтага пікселя у наступную там 0,01 секунду или штосьці такое. Ну, я сапраўды не ведаю, як гэта працуе, гэта просто маё такое. Зараз... Ну, вось я за гэта і зачапіўся. Ты казаў, што кожны кадр я сядзеў увесь час думаў, як ён думаю, ён так перамалёўвае. Ну, в сэнсе, што кожны кадр яны ўдавалі яму кожны раз адны, ты там на кожную секунду 25 задач, і ён маляваў умоўна 25 карцінак, якія потым складваў у одну секунду. Цікава. Слухай, давай, мы ўсё роўна наступна у нас будзе ўжо гульнявая тэматыка, правильно? Так. Пяройдзем. Невялічкая такая навіна пра Steam. Крыху для мяне гэта ў прынцыпе такое... Тое, чым я ніяк не ўсё не магу скарыстацца, гэта вяртанне грошай. Прагучала дзіўна, тыпу, я не магу ніяк гэтым усім скарыстацца, тыпу, я хачу вярнуць грошы за нейкі я. Але ў мяне былі сітуацыі, калі я хацеў вярнуць у Steam грошы. Калі хто не ведае, у Steam можна вяртаць гульні, калі яны не адпавядаюць нейкім там, карацей, вам там умоўна не спадабаліся. На гэта у вас ёсць 2 гадзіны пасля набыцця і 14 дзён у прынцыпе. 2 гадзіны пасля набыцця пагуляць, то бок не просто 2 гадзіны пасля набыцця, а канкрэтна гульнявога часу, і 14 дзён на тое, каб гэтыя 2 гадзіны умоўна нагуляць. То бок ніхто ж не прымушае вас цябе адразу гуляць пасля таго, як ты набыў. Так. Не, тут землятрус, пачакай. Хутаратрус адбыўся. Хутаратрасенне. Карацей, яны у Steam увялі, значыцца, па-першае, чаму гэта тэма мяне зацікавіла, таму што я адразу захацеў распавесці пра The Last of Us. Калі хто памятае, The Last of Us ПК-версія першай часткі, калі выйшла,
Яна была ў жудасным стане тэхнічным. Там былі велізарныя праблемы з гэтымі шэйдерамі, там усё сыпалася на машынах, оно не працавала ніякім чынам, на моцных, на сярэдніх, неважна. Я думаю, шмат хто пра гэта чуў. Вось, і тады шмат хто вяртаў гульні, і я, набыўшы яе 2 разы, я намагаўся запусціць. Гэта мои былі адны з першых стрымоў. Я намагаўся, я там рабіўшы рэкламу перад стрымом, каб людзі прыйшлі, паглядзелі, вось будзем гуляць The Last of Us на ПК. А потым яна не запускалася. Ну, як бы і мне было неёмка з гэтай усей сітуацыі. Вось, я у адзін момант нешта разлаваўшыся хацеў вярнуць ім, таму што мой сябра таксама, набыўшы гэты The Last of Us, ён звярнуўся ў Steam і напісаў, што вось, маўляў, так і так, тэхнічныя праблемы. І нават там больш, чым за 2 гадзіны было, і яму вярнулі гульню, грошы за гульню. Я такі адразу, я так зараблю, а набуду потым, калі яны яе ўжо адрамантуюць. Ну, быў менавіта прынцып вярнуць грошы ў гэты момант, таму што вось яна так не працуе, і ў мяне было, вось, хачу вярнуць грошы, каб яны не атрымалі мае, яна ж, ну, не танная была, яна там $50 яна каштавала, ці нешта такое. То бок, зразумела, што я бы не наэканоміў, таму што калі б набыў там праз пару месяцаў, я заплаціў бы ўсе тыя $50, але у моманце я хацеў, ведаеш, такі паказаць, жэст такі паказаць, што вось, маўляў, мне не падабаецца, вярніце мне мае грошы, каб распрацоўшчык іх не атрымаў. Вось. Дык вось, што дзіўна, сябру-то вярнулі, а мне не. Прычым, што ўмовы ў нас аднолькавыя былі. І нічым гэта ўвогуле нічым не было абумоўлена. З часам там таксама я адзінае не памятаю, на колькі гадзін было у сябра была гульня запушчана. Але там быў такі цікавы момант, што там нават з гэтай The Last of Us там адны шэйдеры, вось гэта якая там была кампіляцыя шэйдераў на пачатку гульні. То бок адна з вялікіх праблем, што ты запускаеш гульню, а яна пасля гэтага 3 гадзіны кампілюе шэйдеры ў галоўным меню. І пішуць, ты можаш, конечно, пачаць гуляць, але, конечно, лепш пачакайце, пакуль яны дэкампілююцца. Таму што ты пачынаеш гуляць, там усё просто люта жорстка і люта фрызіць. Вось. То бок ты просто пакуль чакаў, пакуль адкампілююцца гэтыя шэйдеры, у цябе праходзіць гэтыя 2 гадзіны, і ты ўсё, ты не можаш вярнуць ніякім чынам гульню. Але з тым, увелічваючы гэту сітуацыю, пайшоў там на сустрач і камусьці вяртаў, а вось мне, бачыш, не вярнулі. Непрыемна, мякка кажучы. Ну так, але не вярнулі і хрен з ім. Гульню потым жа адрамантавалі, там ці патчы выходзілі па 40 гігабайт, ці колькі там былі да гульні, гэта, конечно, моцна. Вось, я ж ўсё роўна яе потым прайшоў, конечно, але, як кажуць, асадачак-то застаўся. І зараз яны ўводзяць новыя правілы, яны не супер моцна змяняе сітуацыю, конечно, але яна датычыцца канкрэтна тых момантаў, калі вы атрымліваеце гульні ў папярэднім доступе. Такое ж бывае, што там да рэлізу за некалькі дзён ты там умоўна заплаціў больш грошай, табе даюць гульню. Усякія люксавыя выданні, калі тебе не пускаюць. Так, і яны вырашылі крыху змяніць у адпаведнасці з гэтым правілы. Я зараз вам зачитаю, як там правільна іх на старонцы пішацца. Так. Калі вы набываеце гульню ў Steam да яе афіцыйнай даты выхаду, для вяртання сродкаў будуць дзейнічаць правілы 2-гадзіннага ліміту гульнявога часу. Гэта калі ранні доступ. Аднак 14-дзённы перыяд вяртання сродкаў пачнецца толькі пасля афіцыйнай даты выхаду. Гэта зроблена для таго, каб ты, калі, напрыклад, набываеш гульню у ранні доступ, не абавязкова там за пару дзён да рэліза, якім-нибудь Ultimate Deluxe Edition, а ў сэнсе ты набываеш якім-нибудь, вось, умоўно, Manor Lords у раннім доступе да афіцыйнага рэлізу, якога можа быць яшчэ 2 гады. А 14 дзён, як бы 14 дзён. Ты набыў у раннім доступе, 14 дзён прайшло, ўсё, ну, як бы якія да цябе, якія пытанні, 14 дзён прайшло. Дык вось зараз гаворыцца пра тое, што ты набываеш у раннім доступе гульню, вось гэта 14-дзённы перыяд вяртання, ён пачне дзейнічаць толькі з даты выхаду, з даты рэлізу. Ты ўпэўнены? Так, але як толькі ты нагуляеш 2 гадзіны у ранні доступ, ты ўжо вярнуць не зможаш.
То бок усё з гэтай 14 дзён, то бок это працуе правіла 14 дзён плюс 2 гадзіны, яны працуюць разам. Але калі ты не гуляеш, з гэтай 14-дзённы перыяд ён аж перасоўваецца аж на дату рэліза. Але як толькі ты гэтыя 2 гадзіны ў раннім доступе згуляў, усё, гэта 14-дзённы, ну, як бы ён уже не будзе працаваць. Зразумеў логіку? Ну так, бачу, але 14-дзённы перыяд для вяртання не пачнецца да даты выпуску. То бок, ты згуляў 1,5 гадзіны, умоўна, у раннім доступе гэтым. Early Access or Advanced Access. Глядзі, вось гэта проста 2 гадзіны, яны працуюць 14 дзён. То бок, ты набыў гульню у сапраўднасць, не пра ранні доступ, ты набыў вось просто гульню, якая ўжо адрэлізілася. У цябе на тое, каб яе праверыць, ёсць 14 дзён. Так, пасля 14 дзён ты не зможаш вернуць. За гэтыя 14 дзён ты можаш пагуляць 2 гадзіны і вырашыць для сябе, нармальна на ці не. Але калі ты захацеў пагуляць праз 14 дзён, 1 гадзіну пагуляў там, праз месяц, яны тебе скажуць, смакчы бэбру, таму што 14 дзён скончыўся, твой гэты трыал-перыяд, у які ты мог праверыць. Цяпер жа гэты трыал-перыяд вось такі. Ён можа быць 2 гады, пакуль ідзе ранні доступ, і 14 дзён пачнуцца толькі пасля рэліза. Але калі за гэтыя 2 гады ты хаця бы ў які перыяд пагуляеш 2 гадзінкі, то ўсё, як бы чыкі-брыкі. Так гэта, чакай, гэта справядліва, не? Ты, атрымоўваецца, раней што, мог... раней мог... Там рэліз, там была справа тым, што ты мог набываць гульню ў раннім доступе, не пагуляць ёй 2 гадзіны, але праз 14 дзён скончваецца перыяд, як ты можаш яе то зрабілі зручней. Магчымасць. Ну, атрымліваецца так, што табе... Таму што зараз гульні ў раннім доступе усе выпускаюць гульні ў раннім доступе. Тыпу, мы вам зараз пакажам палову гульні, 1 главу, аддайце нам усе грошы, а на рэлізе будзе, вось, усё, гэта ўсё будзе цудоўна, але праз 7 год. Вось, а ты са сваім, ну, як бы, ніяк не праверыш гэта ўсё. А так яны, як бы, даюць гарантыю, што праз 7 год, калі ты не пагуляў 2 гадзіны, праз 7 год адбудзецца рэліз, ты яе ўключыш, таму што я вось набыў, таму што я хацеў падтрымаць распрацоўшчыка, але я не буду гуляць, каб не псаваць сабе ўражанне. Яны ж пра тое нават і папярэджваюцца на галоўных старонцы з тым, яны ж пішуць, каб не псаваць сабе ўражанне пра гульню, улічвайце, што гэта гульня ў раннім доступе, яна можа быць тэхнічна там недасканалай. Вось яны пра то і гавораць, што як бы вы мелі гэта на ўвазе, што ўсё, я набыў гульню, я падтрымаў распрацоўшчыка, але пачакаю рэліза, які яны абяцалі праз 7 год. Вось 7 год прайшло, дата рэліза адбываецца, а ў цябе рап 14-дзённы перыяд это ёсць, у які ты можаш паглядзець. Ага, гаўно. То, што абяцалі 7 год таму, гаўно, вяртайце грошы ўзад. Так іх і будуць вяртаць, як табе. Табе іх узад і вярнулі. Ну, гэта другое пытанне, наколькі гэта правіла ўзад будзе працаваць. Ці успомніць яны яго, ці не зменяць праз 7 год, гэта ўжо, конечно, іншае пытанне. Пра 7 год гэта ж ёсць нейкія гульні, там з раннім доступе яны яшчэ з 11-го. Я нешта нейкая ёсць гульня, вельмі старая ў раннім доступе, вось толькі яе і робяць. Зараз не успомнілі, я думаю, што людзі ў каментарях нешта там пра космас, нейкая касмічная вялікая гульня, якую ўжо гадоў 10, напэўна, робяць. Я ўжо сам забыўся, як і назавецца. Ну, вось нешта там ёсць. Пра... Карці, касмалёты там дарагія. Слухай, мы ўжо крыху зацапілі пра ранні доступ і пра гэта ўсё. Давай ўжо паглядзім тое, што ты набыў у раннім доступе і што ты паспеў нават пагуляць. Так, такі мало того, що набыў Manor Lords, яна ж ёсць у Game Pass, яна ўжо з'явілася ў Game Pass. Але я не мог вось это, типу, утрымацца. Я там, што мяне ўжо скінулі у асабіст, ну, там у часіку скінулі ўжо. Вось, Manor Lords выйшла, я такі сяжу на хутары, тут адпрацаваў сіл. Выйшла! Я такі адразу у Game Pass зайшоў, а там, ну, нема. Гляджу, што там з бліжэйшага з'явіцца, няма інфармацыі. Я такі, ну, я ведаю, што яны дададуць, але ж яны могуць і заўтра, і паслязаўтра, чорт іх ведае. Табе трэба вось зараз. А мне вось трэба было... Я на хутары хачу гуляць у хутар. Так. Ну, вось так атрымаў, ну, хацелася чалавек, што ж ты зробіш-то? Тым больш, што кошт украінскі Steam адзін з найтаннейшых на гэту гульню коштаў. Там, падаецца, $11 у Беларусі.
15, а у Польшчы 112 злотых, калі я не памыляюся. Я паглядзеў на Manor Lords. Значыцца, што у нас, што мы маем? Гэта гульня выйшла ў раннім доступе. Яе чакала 3 мільёны геймераў па ўсім свеце. Я лічу, што для гульні, якую стварае адзін чалавек, і, скажем так, не самы жанр, які, горадабудаўнічы сімулятар, хаця не, я думаю, што горадабудаўнічыя сімулятары даволі папулярны, улічваюць той самы там City Skylines ці SimCity, узеты ўсе. Вёскабудаўнічы сімулятар чакала 3 мільёны чалавек толькі ў стым. І яны выйшлі на першае месца па гэтым спісе, і я лічу, што гэта вялікае дасягненне для гульні, якая як бы пра сябе як магла толькі што заявіць толькі вось ролікамі ў YouTube, то бок у іх не было там нейкай рэкламнай кампаніі ці чагось такое. То бок гульня, якая гэта ўсё атрымала толькі праз якасць і праз ідэі, праз тое, што яны паказалі геймерам. Значит, гульня выйшла ў ранні доступ. Гэта вёскабудаўнічы сімулятар. І я чамусьці хачу увесь час сказаць 14 стагоддзя, хаця я паняцця не маю, якое там стагоддзя. А там я так зразумеў, што няма нейкай канкрэтнай даты, і ён натхняўся стваральнік ад 11 стагоддзя до 15 стагоддзя. Лічуючы, што я думаю, што сельская гаспадарка, што ў 11 не моцна адрознівалася. Там не моцна адрознівалася, там розніца, там ўсё роўно ўсё залежала, ці ідзе дождж, ці не ідзе дождж. Вось усе як маглі людзі ўплываць это самае на вырошчванне. То бок гэта нават не гістарычныя там падзеі адбываюцца, там нейкія выдуманыя краіны, выдуманыя мясціны, то бок гэта не як і сам аўтар, ён, дарэчы, я думаю, што так спудзіўся таго, што такая цікавасць да яго гульні, ён на папярэдні выхаду пісаў паўсюль, што людзі, гэта не Europa Universalis, гэта не там не Total War. Не Total War, не Kingdom Come Deliverance, нішто з гэтага. Гэта проста гульня пра вёску. Типу, і пра бойкі сяльчан, адных сяльчан з другімі сяльчанамі. Вось, яна сапраўды не адно з пералічаных. Гэта сапраўды у першую чаргу я пакуль што моцна да боек не дайшоў, вось тыя, што зараз вы бачыце ў трэйлеры, і ў асноўным там вось вясковы вайб. Так, а у трейлерах у асноўным паказваюць ты самыя так, тыпу трейлеры зацягваюць бойкі, там сечы, нейкія капейшчыкі, арбалетчыкі нешта там ваююць, б'юцца, а ў гульні па факце 100% часу будзе займацца тым, што будзе глядзець, як вол цягне бервяно ад аднаго месца да другого, ці селянін цягне ваду ад студні да свайго агарода. Нешта так прыкладна. Што адзін распрацоўшчык, Slavic Magic называецца, дарэчы, я пачытаў Slavic Magic, славянская магія. Адкуль узялася назва смешная? Аказваецца, гэта мем такі быў, калі па выхадзе гэта самага Mass Effect Andromeda быў такі мем, ты паглядзіце скриншот з Mass Effect Andromeda, і напісана бюджэт у $50 мільёнаў, а побач Геральт, і написано бюджет, бутылька гарэлкі і славянская типу о, так. Ну вось, типу гарэлка і Slavic Magic. І он кажа, што вось праз гэта ён і типу так праз гэты мем ён узяў назву для сваёй гэтай канторы, у якой ён цэлы адзін. Ранні доступ, калі будзе, я не памятаю, што ён там пісаў, ці будзе, калі там будзе агульны цэльны рэліз, што я магу сказаць, гульнямі гэта 9 з 10 рудзінак выдаю па атмасферы. Вельмі шчодра з твайго боку. Па вясковай атмасферы. Не, я не ведаю, як вам тлумач, што вам пра яе сказаць, таму што калі вам падабаюцца, ў прынцыпе, розныя будаўнічыя сімулятары, яна павінна вам зайсці. Калі вам падабаюцца вясковыя вайбы, яна павінна вам зайсці. Я проста сядзеў, кажу, ужо нагуляў 7 гадзін. Я зараз сяджу, зараз мы записываем видик, хочу погуляць в Manor Lords. Яна такая прикольная. Яны ходзяць там, яны будуюць. Тут такі поле, напрыклад, там трэба там пшаніцу якую там вырасціць, ці нешта такое.
там не так усё жыта, там не так усё працуе, што тыпу ты вылучыў там зямлю, яно там само не трэба адпраўляць туды людзей, адпраўляецца вала туды. Яны спачатку гэта ўсё трэба ўзараць, засеяць, потым ты сапраўдны паўгады чакаеш, пакуль гэта хрэнуся вырасце. Сапраўдныя, ну, гульнявыя, там просто Ну, час гульнявыя, можна падскажаць. конечно, ну, в сэнсе, гульнявыя, а гульнявы час там ідзе вельмі павольна. То бок я такі, прыйшла зіма, я разумею, што вось прыйшла зіма, у мяне скончваецца насамрэч, я думаю, што на запасе ў ежа пачынае скончвацца, і недзе ў лютым ты разумееш, у цябе няма адкуль яе проста ўзяць. Няма, нуль, там няма такого, што такі раз там недзе ўзяў і яна Цяпліцы з'явілася. Няма. Гэтых жывёл у лесе ты ўсіх перабіў, іх там так шмат было. Там засталося 3 нейкіх там мінімум, каб яны зусім не памёрлі, ну, не вывеліся. Потым ягады няма, усё больш нічога не расце, усё, што ты муку там нарабіў, і на ўсё скончваецца. Всё. Амаль голад, разумееш? Я вось такі, я насычваюся гэтым усім. Там усе, там ёсць хата, у кожнай хаце ёсць сям'я, і гэта сям'я займаецца, ты іх адпраўляеш працаваць на канкрэтную там працу. То бок кожны жыхар, ты яго бачыш, дзе ён жыве, чым ён займаецца, і у яго ёсць сям'я, там хтосьці застаецца дома, займаецца хатняй гаспадаркай, хтосьці там яшчэ куды ідзе, хтось, ну, я такі, вау, карацей, каму падабаецца вясковыя прыкалдэсы, залятай. Вось. 9 хутароў з 10, лепш так паставлю. Ну так, з таго, што я чытаў, глядзеў, чуў пра яе, трэба разумець, што гэта вельмі амбіцыйная гульня, але ў раннім доступе. Трэба не забываць, што гэта ранні доступ, там шмат чаго недароблена, дыпламатыя, бойкі не зусім такія зразумелыя і, мабыць, можа цікавая, ну, зразумела, я сам яшчэ не гуляў, таму не магу сказаць. Ну і ты ўжо 7 гадзін патраціў яшчэ да боек увогуле не дабраўся. Я не дабраўся, я нават не ведаю, як мне выдалі 20 дзідаў, а для того, каб сабраць першы атрад, трэба 36. Я такі сяджу, а дзе мне яшчэ 16 узяць? У мяне няма дзе іх рабіць, ну няма просто будынкаў, якім я магу... Я здабыў руду, зрабіў нейкія там жалеза, а як з іх зрабіць дзіды, я паняцця не маю. Вось таму мець гэта трэба на ўвазе. Таксама з таго, што заўважалі, што ну гэта і не плюс і не мінус, хаця можа на такіх позніх стадыях гульні гэта сапраўды і мінус. Гэта вялікая колькасць мікраменеджмента, калі табе просто кожнаму селяніну, кожнаму селяку трэба сказаць, куды яму трэба пайсці, што яму трэба рабіць. Вось такое ў розных гульнях кшталту там Surviving Mars, я памятаю, гэта была такая даволі непрыемная праблема. Не, там не зусім праблемка. так, ты не даеш кожнаму куды ісці, ты не кіруеш нікім. Не, ты кіруеш канкрэтнай вытворчасцю, бок тебе стаіць млын, у цябе ёсць, там нават не паказвае, хто чым займаецца. У тебя просто написано, што у тебя 5 сямей у гэты момант, ну, лайдачыць, ніхто нічого не робіць. Ты просто заходзіш на млын, націскаеш плюс 1 чалавечак, все. І ком сам одну сям'ю ён адпраўляе працаваць на млын. Ну, як бы яно даволі... Але што менеджмент, ну, там трэба сачыць за тым, што адбываецца. Як бы перанакіроўваць. Мне вельмі спадабалася, калі ў мяне пачалася страда. Дажынкі, верасень, все, што вырасла, трэба хутка сабраць. Ты здымаеш з усіх, адкуль можна людзей, лесапілкі, лесніка, усіх, з царквы, гэтых лайдакоў, усіх сюды, гультаёў. Усіх адпраўляеш на поле, ідзіце збірайце, не дурыце мне галаву. Ну, смешна. Вось, так, я говорю, што так, я гэта ўсё не ўлічваючы, што яна ў раннім доступе, там ёсць рэчы, які проста выключаны. Яны так і написано там. Нешта і ў дужках написано, пакуль не працуе. Всё. І ты нічога як бы... Гэта трэба проста ўлічваць. Але мяне вельмі зачапіла, як яна выглядае, яна неймаверна прыгожая. Яна такая нейкая ўся плаўная, там усё з усіх бакоў можна паглядзець. Вось гэта як там будаваць дарогі, як это ўсе тэрыторыі размячаюцца, гэта ўсё неймаверна кайфова зроблена. Ну так, Unreal Engine. Так, там ўсё прыгожа, ўсё кайфова. Адно задавальненне просто глядзець на сваю вёску, круціць камеру, разглядаць, як хто што куды ідзе, па якой... Ну, кайф, я кайфую ад гэтага.
мне вельмі падабаецца. Будзеш рабіць які-небудзь агляд першы Конечно, ўражанні? я гульні, якія падабаюцца, я люблю рабіць агляды на гульні, якія мне падабаюцца. Ну, выдатна. Тады будзем чакаць, звярніце ўвагу, паглядзіце Манроз, пачакайце агляд ад Рудзі, У геймпас, калі што, ёсць. Так што, калі у вас ёсць геймпас, можете паспрабаваць. Так. А ПК геймпас, так? Там на кансолях наўрад ці яна ёсць. Яна кансольная, яе няма на PlayStation. Яна не PlayStation, але яна ёсць ПК, Xbox. Адзінае, што ці даступная на зараз на Xbox, вось гэта пытанне. Але у спісе таго там было, чакайце. Ну, гэта незвычайна. Xbox Series, Xbox One і Microsoft Windows. ПК і Xbox. Так што ўсё добра. Гэта незвычайна і нестандартна. Калі ўжо зачапілі Xbox, давай яшчэ раз яго пахаваем. Мы яго працягваем хаваць ужо на працягу. А ён усё курва такая вылазіць з той труны. Мы рыдлёўкай па галаве. Да што ты ўсё не супакойся? Карацей, на гэтым тыдні Microsoft падзялілася сваімі фінансавымі вынікамі працы ў трэцім квартале 2024 фінансавага года. Это крыху адрозніваецца, карацей, каляндарны год ад фінансавага. Яны там неяк па-свойму іх круцяць, як хочуць гэтыя кварталы. Скончыўся ён 31 сакавіка, то бок это з 1 студзеня па 31 сакавіка, як адпрацавала Microsoft. І знянацку прыбытак прыбытак Xbox, і ён вырас адразу на 51%. Зразумела ж, гэта ўсё чакана, бо рост адбыўся за кошт даходу ад Activision Blizzard. Была закрытая гэтая сделка канчаткова. Activision Blizzard афіцыйна стала часткай Xbox, і Xbox змог прадэманстраваць вось такі незвычайны вялікі рост свайго прыбытку. Але што важней, продажы жалеза працягваюць скарачацца. Прытым скарачаюцца даволі такімі, я б сказаў, страшнымі тэмпамі, таму што за гэтыя 3 месяцы на 30% менш зарабілі на продажах жалеза. Умоўна, гэта нельга, зразумела ж, напрамую канвертаваць у колькасць праданых гэтых кансоляў, але вось на траціну менш на гэтым зарабілі. Пэўна, 10 на траціну менш, зразумела, фізічна, у фізічным гэтым выражэнні прадалі увогуле, ў прынцыпе, кансоляў Xbox з улікам таго, што і мінулы год 2023, адносна да якога вядзецца вось гэты адлік пра 31%, ўсё ж такі ён таксама не быў нейкім такім, ведаеш, незвычайна вялікім, што яны там змаглі умоўна падскачыць на 100%, потом крыху там на 30% зараз узваліліся, тыпу, перажывем, але па выніку гэта, вельмі непрыемныя лічбы. І у для іх трэба пазначыць. Так, пэўна. Слухай, з аднаго боку так, з іншага гэта ўсё ж такі шкада, таму што разнастайнасць у гульнявой індустрыі сярод... Канкурэнцыя павінна быць. Так, хацелася б, каб яна была, але чамусьці сваімі ж рукамі Філ Спенсер і Microsoft гэтую канкурэнцыю знішчаюць, таму што хочуць выйсці. Мы ўжо не раз гэта абмяркоўвалі, чаму гэта робіцца, пэўна, таму што яны больш не бачаць мажлівасці расці на кансольным рынку па інстал-базе. Таму яны зараз і свае эксклюзівы на іншыя платформы выпускаюць, і ўвогуле задумваюцца пра тое, каб зрабіць Xbox хутчэй софтварнай кансоллю, чым хардварнай. То бок, што гэта будзе нейкая праграма Xbox, дзе будуць усе іхныя гульні, і ты зможаш гуляць на любой прыладзе і ў воблаку, і карацей па-усялякаму, як захочаш. Але тут ёсць крыху іншы нюанс. Ён заключаецца ў тым, што не ўсіх выдаўцоў гульняў можа такая сітуацыя радаваць.
І не так даўно, месяц прыкладна назад дзесьці праходзіла гульнявая канферэнцыя GDC Game Developers Conference, і у тым ліку там у кулуарах абмяркоўвалі стан здароўя Xbox, і ў тым ліку адтуль прыйшлі такія чуткі, што ў 2023 годзе, у мінулым годзе, хтосьці з крупных вялікіх выдаўцоў падымаў унутры сваёй кампаніі пытанне ўвогуле аб тым, ці трэба зараз выпускаць іх нейкую там вялікую гульню на Xbox. Ці будзе гэта мэтазгодна, ці не страцім... Ніякай павагі атрымліваецца ўжо людзей. Ніякай павагі. І вось гэту сітуацыю таксама абмяркоўвалі у падкасце Digital Foundry, гэта кантора, якая на Ютубе хлопцы, якія здымаюць тэхнічныя відосы пра стан гульняў, пра ўвесь рейтрейсінг, як новыя гульні, калі яны выходзяць, як яны працуюць, добра ці дрэнна. Я часта, калі я пра гульнявых навінах, я на іх часта спасылаюся. Так, яны абмяркоўвалі гэтыя чуткі, і там адзін з удзельнікаў этого Digital Foundry гурта, ён сказаў, што ён меў размову з нейкім індзі-выдаўцом, які расказаў яму, што на Xbox яго гульня прадалася прыкладна там некалькі дзесяткаў копій, ён змог яе рэалізаваць на Xbox, і здаецца, гэта была не нейкая дрэнная гульня, але вось дзясяткаў, так, не тысяч, там нават не, ну, гаворка не пра тысяч, не пра сотні, просто некалькі дозен гульняў. Так, і гэта падымае пытанні пра тое, наколькі табе, як гульнявому распрацоўшчыку, трэба ўкладваць нейкія свае сілы ў тое, каб зрабіць версію гульні для Xbox, калі па выніку ці Xboxаў настолькі мала, ці проста ўсе ўжо сядзяць у геймпасе і ўсім падавай толькі вось эту выварку з гульнямі, з якой яны з вялікай радасцю будуць... Ну, гэта я не пра цябе, калі што. Зняважліва крыху прагучала. Прабачце, так. Вось. І тыпу эканоміка выпускаў гульняў на Xbox бліжэйшым часам, асабліва з такімі вось непрыемнымі фактамі, паніжэннем колькасці праданых кансоляў, яна вельмі моцна будзе змяняцца, і мы можам дажыць да такога моманту, калі нейкія індзі-гульні нават проста не будуць выходзіць на Xbox, а будуць даступныя ў іншых месцах, ну, типу на ПК, на свічы, таму што там свіча 150 мільёнаў ці колькі там ужо праданы гэтых копій адзінак. І на PlayStation, а Xbox будзе страчваць не толькі эксклюзівы, але і ўвогуле нейкую мульціплатформу. І калі яшчэ вялікія выдаўцы, яны, магчыма, будуць працягваць выпускаць на Xbox гульні, таму што для іх гэта хутчэй за ўсё будзе мэтазгодна, але вось такія індзі-распрацоўшчыкі, яны могуць мінімізировать свае страты і выдаткі на тое, каб яшчэ і на Xbox патрапіць, бо для іх гэта не будзе мэтазгодна. Такая вось сітуацыя з Xbox. Будзем працягваць сачыць за падзеннем чорнай скрынкі і тым, што адбываецца. Падзення чорнай скрынкі. Глядзіце ў кіно. Я зараз гляджу свой Steam, гляджу, што колькасць людзей, якія дадалі Manor Lords спіс свайго жаданага толькі з маіх сяброў, амаль што такі колькі людзей у цябе ў сябрах. Дарэчы, дзіўна, адкуль у мяне столькі сяброў, у мяне няма столькі сяброў. Не было ніколі. Такая шчыльнасць і колькасць людзей ёсць толькі, пэўна, у якім-небудзь, ведаеш, калі заходзіш у Steam,
там Ведьмар 3, Мгм. там які-нибудь Кіберпанк 2077, ну там звычайна паказваюць шмат людзей там ці гулялі, ці дадалі, ці нешта там ці ўключалі. А вось Manor Lords аж, ну мне тут аж па 10 чалавек дадалі сабе ў спіс жаданага. Ачмурыць можна. Не отпускай на тебе, так? Я не могу, это я кажу. Я уже Давай хутчэй записываться. Давай, быстрее, что у тебя там, худенько давай. Я учора погулял. Мне уже жонка пришла, сказала, иди спать. Я такого давно не было, я говорю, иди же, поспи, дурень старый. А я ей показываю, гляди, вол тягне, гляди, люди вон. Хаты будують, гляди, як робить цікаво. Давай, что у нас далей? BlizzCon? Так, калі мы ўжо зачапілі Xbox, трэба пагаварыць і пра новую цацку Філа Спенсера, это Activision Blizzard. Кампанія Blizzard зараз знаходзіцца не ў лепшым сваім стане. Ім асабліва няма чаго расказваць, вакол іх гульняў ўсё больш нейкага непрыемнага, непазітыўнага піяру. Рэгулярныя скандалы з падманам вакол Overwatch, калі яны другога, калі яны там спачатку, мы выпусцім Overwatch другі, зробім яго бясплатным, там будзе сюжэтныя рэжымы, усякія PvE рэжымы, па выніку нічога з гэтага не дабаўляюць, не дадаюць, апроч усялякай касметыкі, якая каштуе там па $70, щось такое. Вось, відавочна, студыя не на ўздыме, а цяпер яшчэ і Microsoft набыла, і як вынік традыцыйнага фестываля BlizzCon 2024, то бок у гэтым годзе BlizzCona не будзе. Гэта такі даволі папулярны фестываль, таму што і сусветы Blizzard, не ведаю як зараз, але пэўна яны не да канца страцілі сваю папулярнасць, у іх ўсё так жа шмат фанатаў, якія чакаюць, якія ўпадабалі такі фестываль, і нават час ад часу яго было цікава глядзець у запісе, таму што ну там звычайна ўсе анонсы, якія тычацца гульняў Blizzard, усе галоўныя анонсы, якія тычацца гэтых гульняў, яны і адбываліся, а ў гэтым годзе не будзе, BlizzCon не здарыцца. У кампаніі кажуць, што яны зацікаўлены ў тым, каб вярнуць мерапрыемства ў наступныя гады. Такім чынам у Blizzard не адмаўляюцца ад фестывалю поўнасцю, але верагодна у гэтым годзе новая цацка Філа Спенсера павінна зяць выключна на мерапрыемствах, што ладзіць сама Xbox. Мне падаецца, што ну магчыма у іх няма шмат чаго новага цікавага праанансаваць і расказаць у прынцыпе на гэтым BlizzConе, але таксама гэта час, это першы год, калі Blizzard з'яўляецца часткай Microsoft, часткай Xbox, і яны павінны зараз паўсюль на прома усялякіх мерапрыемствах, якія арганізоўваюцца Microsoftам і Xboxам, прысутнічаць. Яны павінны сваім тварам, сваёй прысутнасцю паказваць, што Xbox жывы, што вось гэта належыць Microsoftу. Глядзіце, колькі ў нас шмат новага цікавага. Ну, не факт, што, канешне, у Overwatch другога, але не проста так уплочаныя гэтыя 60 з нечым мільярдаў баксаў. Іх трэба адпрацоўваць. Пакуль што будуць адпрацоўваць тварам. Паглядзім, ці дойдзе да якіх менш прыемных, інтымна непрыемных адпрацовак з боку Blizzard і агульнага супрацоўніка. Вось такая каротенькая навіна. Тут асабліва нават больш няма нічога расказваць. Просто майце на ўвазе. Таксама майце на ўвазе, што Чакалкер 2 не перанясуць. Потому что так, выйшаў новы, яны выпусцілі новы невялічкі трэйлер да сваёй гульні. На дзіва, дата выхаду гульні не змянілася. Якая яна? 5-га, як і был 5-га чаго? 5 верасня, боже, хотел сказать уже, перегорни там на конец. Значит, что у нас? GSK Game World. Дальше GSK, это... Ладно, проехали. GSK Game World опубликовала свежий трейлер и новые скриншоты Чакалкера 2, Heart of Chernobyl. У ролику гульцам ясно дают зразумець. Вось мне адразу зразумела стало,
што зона адчужэння не райскае месца, а загадкавы і небяспечны край. Вось так вось. Значит, паказаны кадры дэманструюць аднаго з персанажаў шутера і пейзажы з відам на Чарнобыль і Прыпяць. У гэты раз, як я ўжо казаў, распрацоўшчыкі абышліся без пераносаў даты выхаду. Так што 5 верасня чакаем для ПК і Xbox, і нагадаю, што Xbox у тым ліку на Game Pass. Вось, таксама да гэтага трэба дадаць, што мы гэта абмяркоўвалі ў адным з відзікаў, што класічная трылогія, она выходзіла, Сталкер, она выходзіла на кансолях, але на кансолях яе неяк так даволі там прахалодныя сустрэлі, ніякіх там супер-пупер продажаў, нічога такого, таму што яна там просто выйшла. Без там супер ніякіх дапрацовак, апрацовак, ніякіх сур'ёзных абнаўленняў там не было, так што не ведаю, наколькі кансольныя геймеры пранікліся духам Сталкера, і як яны там цяпер усе чакаюць Сталкер 2. Ось. В прынцыпе, так што хто чакае, той хай чакае. Вось все, што магу вам сказаць. А Game Pass, дарэчы, вось тут Game Pass можа крыху адбіць грошы свае. Калі на Manor Lord ён не адбіў, таму што я дурань пайшоў купіў. Не зачакаў. Адзін раз Game Pass мог мне хоць неяк адбіць грошы, я і тое ўсё роўно пайшоў набыў сабе. Но не дураньці. Вернуць ну. Слухай, калі я табе пісаў, мог бы яшчэ паспець і вернуць, пэўна, не. Ці ты не занадта. Я ўжо гуляў, я ўжо быў у моманце, разумееш. Яшчэ пра Manor Lords. Давай. Прыйдзецца збіраць па ўсім гэтым. Наразаць. Не, там не, крыху я просто хотел сказаць, што там прыкалдэсны ёсць кастымізатар. Пра гэта чамусьці все пішуць, што гэта нейкая частка, тыпу, што там герб можна. Там такая кастымізацыя герба, там такі дурдом. Там вось такі вось спіс таго, што ты можаш з гербам са сваім зрабіць. Там картинкаў, малюначкаў, якіх там фігуракаў і колераў. А я не пра гэта хацеў сказаць, я хацеў сказаць, што там добра, што там, што ён распрацоўшчык добра разумее, што такія гульні не усе гуляюць па розных прычынах, і там ёсць розныя праходжання. То бок я ў такіх гульнях я не люблю гэтыя войны. Як бы не дзіўна, мне падабаецца сам працэс будаўніцтва, гэтай атмасферы, і там ёсць асобна, што ёсць можна, вось вам будзе вёска, і будуйце яе хоць да пасінення. А ёсць асобная кампанія, дзе трэба будзе ваяваць, але можна ваяваць спакойна, то бок вам дадуць час, каб ты спакойна развіўся, і калі ты будзеш лічыць, што ты гатовы, тады ты можаш там на кагосьці на некую зямлю там кінуць прад'яву і пайсці з імі разбірацца. А весь трэці, зразумела, ўжо хардкорны. Гэта я да таго, што ось ёсць, гэта гуля мне вельмі нагадала па духу стары Settlers. Я калісьці даўно гуляў Settlers ты? Не гуляў. Ёсць такая стратэжка, я не ведаю, як она правильно, эканамічна, не эканамічна. Но карацей, яна мне вельмі у свой час вельмі падабалася, старая яшчэ ў нулявых, на пачатку нулявых. Там ось якраз таксама ты як бы будаваў нейкі так гарадок невялічкі, і там ось было вось ты глядзеў алгарытм там вытворчасці, ты мог сачыць, як там нехта нясе гэтую самую там кукурузу нясе кудысьці там са склада на нейкае месца, дзе з яе нешта будуць рабіць, і там былі войны, і яны мне былі не цікавы, таму што мне было цікава займацца вось гэтым будаўніцтвам, глядзець, наладжваць, і трэба было ваяваць. Яно, конечно, таксама было даволі умоўна, там нейкі чэблікі, там вежы трэба было пераставляць, нічого такого суперскладанага, але это трэба было рабіць. Дык тут, дзякуй Богу, гэта не абавязкова. Хочаш, вось вёска, на табе лес, поле, ягады, грыбы, збірай, развівайся, будуй вялікую вёску сабе, і баўдзей, ніхто не будзе табе перашкаджаць са сваімі тымі прыкалдэсамі. Все, падаецца, я ўсё ж ўсё сказаў. Про Manor Lord гэта спадзявацца. Калі што, трымайце мяне, больш не буду. Слухай, мы неяк з табой ужо пачыналі гаварыць пра сёгу, но ты скажы, на якой ты стадыі зараз, на ніякай прыкладна? Прыняць думкі, што я калісьці яе пагляджу. Пагляджу гэты серыял. Карацей, я яго дагледзеў, апошняя серыя выйшла на гэтым тыдні, 10 серый, і будзе ўсяго толькі адзін сезон. Для мяне гэта стала крыху
такой неспадзяванкай, нечаканасцю. Я думаў, што гэта ўсё толькі пачатак, што вось зараз уже зараз пачнецца. Ну это ж тыпу як-то прэлюдзія да ўсяго, што далей будзе адбывацца. Вось гэтыя усе бойкі, вайна, ну асады тых замкаў, осака, вось это вот это ўсё, не? Серыял скончыўся 10 сезонаў. Калі вось так 10 серый в сэнсе. Ой, 10 серый, так, прабачце. І ўсяго один сезон. Я ўжо падумаў, можа я нешта не тое пачуў. Калі я даведаўся, што працягу не будзе, ну таму што пэўна арыгінал ён якраз такі таксама арыгінал я маю на увазе кніжку, а не серыял. Ён пэўна я яе не чытаў, але напэўна таксама ж прыкладна ўсё што там апісана, яно тут і паказана. Так, большасць, дарэчы, тых, хто гаворыць, што кніга лепш за серыял, таксама кнігу не чыталі, так што нармальна. Ну добра. Вось я крыху быў расчараваны, таму што неяк не хацелася, каб гэта ўсё сканчалася. Падаецца, што там вось самае цікавае павінна далей пайсці. Ну не самае цікавае, а тыпу мяне крыху просто ну далі карацей суп, але вось другога не далі. Дзе кампот, каўбаса з пюрэшкай. Вось крыху шкада. Па выніку, што б такое сказаць, каб не заспойлерыць, магчыма, ніякіх спойлераў не сказаць. Гэта даволі павольны серыял. Ён зроблены прыгожа, ён зроблены з любоўю да сеттынга і да ўсяго, што ў ім адбываецца. Ты яго глядзіш, ты верыш і ў актораў, якія граюць тут, ты верыш і ў дэкарацыі, верыш у тое, ва што яны апранутыя, зроблена ўсё, як я яшчэ раз паўтаруся з нейкай любоўю і вельмі прыгожа. Павольна, не трэба чакаць шмат экшана ад гэтага, гэта нешта аддалена можна назваць і параўнаць з гульнёй тронаў, але са сваёй спецыфікай вось гэтай японскай павольнай філасофіі. Медытатыўны серыял. Ну так, ён экшн тут ёсць, але тут добра зроблены размовы і слухаць іх даволі прыемна. Вось, што б яшчэ зазначыць, апроч таго, што працягу не будзе, пэўна, ён тут і не патрэбен. Тут усё ж такі вельмі добра прадэманстравалі нейкую такую, пэўна, любоўную лінію, калі так можна сказаць. І тое, як малымі сродкамі і малымі людзьмі можна дабівацца нейкай перавагі, перамогі, калі падаецца, што ты у пастцы і з гэтай пасткі няма ніякага выхаду. Калі ну і гэта добра, што няма працягу, таму што шмат якія серыялы, калі яны пачынаюць развіваць сваю гісторыю далей, калі яны не закладваюць ад самага пачатку, што мы вось на гэтым скончым, калі ім там дазваляюць здымаць працяг, то яны асабліва калі ў арыгінале ці ў першай крыніцы гэтага працяга не было, ну як бы ну так, то яны паскудзяцца і толькі, як бы это сказаць, уражанне яно становіцца горш ад усяго серыяла ў цэлым. Вось, таму гэта нават плюс, можна за 10 серый паглядзець цалкам, ну амаль што цалкам пэўна завершаную гісторыю, у якой ўсё ж такі асталіся у мяне асталіся да якой пытанні, на якія я не атрымаў адказы, але гэта пэўна зроблена таксама як і ў кніжцы, трэба можаце я адыду літаральна, мне там Аля нешта бесіцца, пачакай, зараз інтэрнэт абрубіць. Прачнулася і давай хату бурыць. Ну што. Вось карацей, апошняе, што скажу, гэта пэўна і перавага серыяла, што ўсяго за 10 серый можна атрымаць закончаную гісторыю, якая не будзе вас там
мутузіць і вы будете знаходзіцца ў сумневах і будете чакаць другі сезон, які выйдзе там праз год 2-3, а тут вось атрымалі такую добрую канцэнтраваную гісторыю, прыгожую. Таму усім вельмі раю паглядзець гэты серыял, ён таго варты, у яго вельмі добрыя адзнакі, 8-9 балаў на IMDb, гэта так, ну, не слаба. Адно з найлепшага, што не якая-небудзь фантастыка, якую зараз папулярна здымаць, а штосьці такое больш гістарычнае, прытым у такім самурайскім сеттынгу гэта не часта такое сустрэнеш. Мне нават пачаў падабацца гэты самурайскі сеттинг, я так скажу. Я да яго адношуся. Вось! Пра гэта я табе гаварыў, што і мы з табой заўсёды сходзіліся ў гэтай думцы, што гэта не самы цікавы сеттынг у прынцыпе ў гэтай усходняй Азіі. Вось ты паглядзеў серыял, табе спадабала. Я гэта Секіро гэта гуляў, ужо другі раз ужо яго праходжу, таму што вось нешта ёсць у гэтым. Вось там без гэтага там і пафас можа быць ёсць, але нейкі іншы, нейкі нібыта чалавечы. Ну неяк усё нармальна, карацей, можна глядзець. Вось, і вельмі добра грае Анна Саваі, якая грае галоўную гераіну, калі так можна сказаць, гэтага серыяла. Якая яго вучыла японскай мове. Так, якая перакладчыца, тлумач, ну, выдатна. Мне бляха-муха, ўсё спадабалася. Добры серыял. Вось. Гэта што тычыцца Сёгуна, яшчэ як кажуць, што там націск павінен быць у іншым месцы. А яшчэ на гэтым тыдні мы упершыню пабачылі паўнавартасны трэйлер новага супергеройскага. Што, любіш? Як-то Вольверін. Да, Вольверайн, так, ага. Так, новы трэйлер, першы трэйлер, пэўна, такі паўнавартасны Расамахі і Дэдпула. Так, гэта ўсё ж такі Дэдпул, пэўна, ў першую чаргу, потым Расамаха. Нагадаю, што, здаецца, апошні раз Расамаху мы бачылі у фільме Логан. Глядзеў такі? Рено Логан. Хей, жарты за 30 заехали. Я не могу это зрабіць. Ну, заехали і не выехали, калі размова ідзе пра Рено Логан. Ха, X2. Прабачце. Вось, здаецца, у Логане яго последні раз мы бачылі. Логан гэта там дзе-то пра дзяўчыну нешта, дзе ён там з дзяўчынкай малой падарожнічаў. А ён там ці то у лесе нейкі, памятаю, што кашуля, падаецца, была такая, як у лесніка. Нешта такое, ці ён лесніком працаваў, ці нешта нарисапавалі на нейкім. Ну, добра, это даўно просто было. Таксама добра ўжо не памятаю, але гэта сапраўды было даўно. І вось вяртаецца да ролі Расамахі. А як акцёра звуць? Як яго? Я забыл. Соромно, слухай. Я яго хочу Джейсоном Стэйтэмом назваць, але зразумееш. Хью Джекман. Во, божахна. Прабачце нас, калі ласка, Хью. За такое. Спадар Хью нешта вывалілася з галавы. Так, асабліва тут насамрэч я не ведаю, што расказаць, апроч таго, што трэйлер вельмі даволі папулярны, і он там сабраў нейкія дзясяткі мільёнаў праглядаў, прытым на розных пляцоўках. Усе любяць Дэдпула, это прыкалдэсы, жартулькі. І Дэдпула, і Расамаху, насамрэч, гэта такая Расамаха, як калісьці пра людзей X шмат выходзіла розных фільмецоў, і яны ўсе... Самы адметны герой? Ну так, яны ўсе на ім трымаліся. Ён заўсёды быў галоўным, як мне падаецца, персанажам вось гэтага, тым клеем, які гэта ўсё трымаў у звязку. Вось, таму серыял... Ой, чаго у мяне серыялы гэта ўсё цягне? Не ведаю чаму, але зусім ужо хутка гэта у нас будзе так, это ліпень,
Мгм. Чырвень, Ліпень, ліпень. Я их заўсёды блытаю таксама, это нормально, як сакавік з красавіком. Это трэба, Купала і это трэба Колас. перажыць, як купала і колас, гэта трэба перажыць. Вось, даволі бадзёры, зразумела, шмат гэтага чорнага нейкага гумару, шмат чорных жартаў, цікава пастаўленая баёўка часам, шмат крыві, рэйтынг, калі я не памыляюся, дарослы, то бок гэта тое супергеройскае кіно, якое цікава глядзець, а не тое, што зараз здымае Дысней, калі там Тор нейкі смешны ці Халк жанчына, і гэта ўсё не акупаецца, ўсё ідзе пад адхін, а здаецца, у Расамахі і у Дэдпула ёсць шанец на тое, каб сабраць добрую касу. Дарэчы, вось гэта жанчына мне Бэці напамінае, нагадвае, не? Во, яна нагадвае Бэці, а сам Дэдпул нагадвае Гуля. З Fallout. Это такія нейкія аднолькавыя. Слухай, трэба будзе потым паглядзець, магчыма, гэта яна ёсць. Гэта тая ж самая актрыса? Зараз залятаем, глядзім. Не, наўрад ці як ты там яе знойдзеш. Ну, кіно, калі новае пра Дэдпула. Калі у яе ёсць у спісе. Калі ёсць. Ну, глядь, давай, это доўга працэс можа быць. Ну, карацей, я скажу табе толькі, што яна не такая, здаецца. Тут выразна цемнаскурая, як у серыяле Fallout. Таму халера яго ведае. Вось, і ў прынцыпе-то нам, пэўна, зараз трэба пагутарыць крыху пра серыял Fallout. Таму што мінулым разам, калі мы яго з табой абмяркоўвалі, мы былі паглядзеўшы, я, пэўна, толькі 2, ты, пэўна, толькі 4 серыі Fallout. А ён жа ж... Так, гэта, прабач, гэта не яна ўсё ж такі. Ну, дзякую Богу. Это просто... Не, гэта яна. Яна? Сур'ёзна? Да. Я спачатку бачу кіно. Не. Гэта, значыцца, Леслі Угамс, актрыса. Я гляджу фільмы, не гляджу. Да, 23 American Fiction, 24 Deadpool і Wolverine. А потым гляджу Television, не Fallout 2024, Бетті Персон, 5 епізодів. Ну, 5 епізодах. Ось табе і калі ласка. Ось такія зоркі. Вылічылі агентуру. Ну, агентуру. Леслі Агамс. Ёсць яе фотокартка 71-го года. І што, як там? А что ты маеш на увазе пад выразам «як там»? Наколькі адрозніваецца 71 год? Ну, добра. Чорна-белы. Ну так, яна ў Дэдпуле ў першым здымалася, і таксама сапраўды ёсць серыял Fallout. Ну, глядзі, у нас атрымоўваецца такі лагодны пераход. Так, пераход на Fallout. Так, ты пачаў пра яго гаварыць. Так, я гаварыў пра тое, што мы яго з табой абмяркоўвалі ўпершыню, калі удвох яшчэ былі не далей, чым сярэдзіна гэтага серыяла. Так, пару серый паглядзелі. Вось, і ў прынцыпе нам тады падабалася ўсё, што мы бачылі, нечакана. Гэта было нечакана, што ўсё так атрымоўваецца, але мы даглядзелі, гэта ўсё выйшла на Amazon Prime Video, дарэчы, я чамусьці думаў, што гэта на Netflix, пэўна таму, што ўсе серыі адразу былі даступныя ў першы дзень, а не выходзілі неяк адна за адной. Вось, і пэўна трэба падзякаваць Богу, можа, што гэта быў не Netflix. 100%. І таму мы атрымалі нешта такое добрае. Зразумела, што усім серыял не спадабаецца. Я чытаў меркаванні людзей, якія далёкія ад гульнявой сферы, ад гульняў, ад Fallout. Яны проста казалі, што гэта штосьці кшталту чужога свята, у якім ты нічога не разумееш, ты просто стаіш у кутку і такі: а што тут адбываецца ўвогуле? Што это за брэд? Як гэта можа працаваць? Гэта ж нейкая наіўная дурасць. Не маглі ўехаць вось гэты вайп, пэўна. Ну, ёсць жа нейкі вайп прыдуркаватасці у вось гэтым сусвеце Fallout, прынамсі,
тым, якім яго мы бачым апошнія 10 плюс гадоў пад кіраўніцтвам Bethesda. Я думаю, мы можам абодва сказаць, што нам абоім у прынцыпе спадабалася тое, што мы пабачылі. Так. Ну, ён мне зайшоў. У сярэдзіне сезона быў лёгкі там правісон. Ну, для мяне, але я зноў-такі увесь час, які я глядзеў, я такі тыпу адкінь вось гэтую духату. Адкінь духату, просто паглядзі серыяльчык і это самае. Не сядзі з лупай, не вышуткавай, не шукай, што тут з чым не сходзіцца, яшчэ нешта, всё, просто адпусці гэта всё і глядзі і баўдзей. Ну, ўсё роўна там якраз эпізоды там недзе 5-6, там дзе былі шмат было канкрэтна пра мінулае, пра мінулае гуля, пра нешта там нейкія там стасункі, і там пачалося шмат размоў, і я крыху пачаў гэтым думаю, блин, няўжо яны зараз скоцяцца просто ад экшна, ад гэтых квестаў, прыколаў скоцяцца просто вось у размовы. Але дзякуй Богу, яны даволі хуценька там выправіліся. Тыпу паказалі базу, паказалі аснову гэтага ўсяго замута і ўсё, потым зноў пачалі гэты весь вырушняк. Так што нейкіх пытанняў. Канешне, тым, хто глядзеў, тым, хто сэнсе тым, хто верыць і у існаванне толькі дзвюх, ну не дзвюх, там болей крыху, карацей, ізаметрычныя фалаўты, это, канешне, этот серыял хутчэй за ўсё будзе ім сам як сярпом па адным месцы. Хутчэй за ўсё. А нам заляцеў будь здароў. Што я там хацеў? Слухай, я нават пазначыў, спойлеры ж будуць у нас. Ну так, са спойлерамі. Со спойлерами. Там нас попросили отзначить эти моменты. Адзначаем. Что тут будет спойлеры. Да и хутчэй за все далей, ну, недзе там заходзьце потым. Есть некалькі моментаў, які мяне прям воу, здзівілі мяне. Як бы не самы важны, але мне чамусьці мяне здзівіў, ну, тэмп, там шмат што такого адбываецца, што рэзка змяняецца і сітуацыя, і мне гэта падабалася. Яны такі прыдуркаваты, жук-жук-жук, так усё. Там мне спадабаўся момент, калі страла заляцела ў шыю гэтаму хлопцу. Ты, можа, не памятаеш, ну гэта было так нечакана, і ён стаіць гэты другі зброеносец, ён накіраваў на іх пісталет 10-миллиметровый на гусі і на Максимуса. На Максимуса, і рэзка залетае страла, я так так усё так недарэчна, вау, што адбылося такі, і вельмі здзівіў мяне момант, і калены ўсе пачалі распранацца у сховішчы нумар 4, калі ў іх там сетка была, яны пачалі распранацца, я сур'ёзна, вы гэта паказваеце? Гэта сховішча ўвогуле, но такое, ну, адно з, як мне падаецца, такіх упрыгожванняў гэтага серыяла, таму што у прынцыпе усе сховішчы у Fallout, у іх ёсць нейкая такая разынка, за якую ён трымаецца, і тое, як ты спачатку разам з Люсі думаеш, што тут нейкія вар'яты вось пашлі раздзявацца, нешта нейкія абрады, кроў, потым ты глядзіш, як там нараджаюць нейкіх страшных монстраў гэтых падводных, ты нейкія эксперыменты робяцца, калі яна просто ну, вылівае нейкую кіслату гэтаму ахоўніку, а потым разумее, што ўсё не так. Нормальны чэл. Блин, як сорамна перад ім, што я гэта зрабіла. Ну так. І калі Максимус таксама падумаў у гэтым сховішчы, што Люсі там спрабуюць, ну, яе ж там за ўсё гэта вырашылі нейкім чынам. Так. Ты пакараць, пакаранне просто ідзі ад нас. Вось табе прадукты. Ну, вось прадукты там на доўгі час можаш ісці. І гэта Максимус пачынаюць іх хваліць. Ну, такая... Ну, карацей, гэта было весела, і вось такое шапіто з элементамі чорнай камедыі, і прытым у дэкарацыях вось гэтага Fallout, і прытым з такімі флешбэкамі ў мінулае, дзе яны па сутнасці перапісвалі ўсё ж такі нейкі орыджын і канон. Там не перапісвалі. Там у тым прыкол, што гэта не перапісвалі. Гэта як бы ва ўсіх орыджынах так названай Fallout Бібліі, Біблія Fallout, это
типа усе нататкі што былі звязаны з распрацоўкай першай гульняў і што не ўвайшлі ў гульню, але яны ёсць, як бы гэта лічыцца Fallout Bible. Карацей, наколькі я ведаю, нідзе няма інфармацыі пра тое ж, хто канкрэтна першы нанёс удар. То бок тыпу гаворыцца, што нібыта гэта зрабілі кітайцы, але вось канкрэтна, што вось 100% так і было. Ну таму што так не ведаем, таму што гэта па звестках аднаго з бакоў гэта зрабілі кітайцы. Так, і мы так, я калі там рабіў это свой агляд Fallout на канале Рудзі, я так там і гаварыў, што мы ўсё ведаем толькі з пункту гледжання людзей, якія ўжо жывуць праз 200 гадоў, умоўна, пасля таго, як усё адбылося. То бок мы можам толькі даведацца з тых, з таго, што перад намі, тыя кнігі, там нейкія нататкі, яшчэ нешта. То бок нідзе няма канкрэтнай інфармацыі, што вось там Люсі сын нейкі на такім-то караблі прыляцеў самалёце і першы скінуў бомбу. А наколькі хутка ты зразумеў, што Гуль і вось гэты каўбой з дзяўчынкай з самага пачатку это адзін той же чалавек? Ну, дакладней, што гэта Волтбой. Не, то я ведаў, я неяк просто некуль. Так. Што гэта Волтбой? В сэнсе, што гэта што ён палец не адразу. Я даже не адразу зразумеў пра гэта. Пакажы свой палец, типа пакажы свой палец першай серыі, калі памятаю, які палец. Ну, типа пакажы свой фірмовы палец. А потым быў момант, там паказваюць, як ідуць здымкі кіно, і ён там зрабіў такі рэчы, он пальцам падняў вось так капялюш каўбойскі. Я думаю, можа гэта мелася на ўвазе, што гэта яго каронная нейкая будзе рэч, што ён пальцам так вот падымае капялюш. А толькі потым для мяне дайшло, што каронны палец гэта вось гэты быў вялікі палец, пакажы. Не адразу далёка, не адразу нешта мне дайшло, што гэта ён. Ну так, і у мяне яшчэ ёсць пытаннечка, вось мы калі пра канон гэты кажам, пра вось што па сутнасці робіцца выснова, што гэта Волтек пачаў вайну, таму што яны... Зноў-такі нам пра гэта не гавораць. Яны як бы гавораць, што было бы няблага, мы можам гэта зрабіць, мы можам гэтым тыпу самі скіраваць, але ж яны не так, пакуль што з усёй той інфы, якая ў нас ёсць на руках, без ніякіх дагадак, то выглядае на тое, што гэта Волтек распачалі. Так, выглядае на тое, так. І мяне... Так, што, якая завога? Не, ўсё правильно. То бок нас падводзіць на гэтую думку, але гэта ж яшчэ не значыць, што гэта так ёсць. Яны могуць цалкам другі сезон перакруціць так, што гэта не яны. І мы ўсе такі зноў, чорт, мы думалі, што яны такія хрэновыя, аказваецца, яны не такія ўжо хрэновыя. Ну так, тут дакладна нельга аперировать вось гэтым чорным і белым, што яно толькі так ці толькі інакш. Але яны, канешне, хацелі. Хацелі, і я вось тут не зусім зразумеў іх матывацыю. Таму што там, калі ідзе гаворка пра ўсё гэта, вось гэта зборышча ўсіх гэтых капіталістаў, якія там нейкія крупныя фірмы, якія існуюць дзеля таго, каб зарабляць грошы, яны дамаўляюцца пра тое, каб знішчыць усё чалавецтва. Каб засталося некалькі проста анклаваў гэтага чалавецтва, якія былі пад іх кіраўніцтвам. І я не зусім зразумеў вось гэтай матывацыі, таму што па сутнасці у таго ж Волтек, ва ўсіх гэтых людзей павінна быць матывацыя, каб працягваць зарабляць, падтрымліваць гэты ўзровень пагрозы, страха перад Кітаем, перад ядзернай вайной. Гэта пазітыўна ўплывала на продажы гэтых усіх сховішчаў, бункераў, на ўсей гэтай прадукцыі, якая вырасла на вось гэтым страху перад апакаліпсісам. А зрабіць гэты апакаліпсіс з іх пункту гледжання гэта Трымай думку, у мяне Аля зноў бесіцца, пачакай. Так, гаварыце. І нібыта галоўнае для іх гэта зарабляць грошы, падтрымліваць гэты страх перад ядзернай вайной, каб прадаваць больш сваіх нейкіх там тавараў, але яны хочуць стаць сапраўднай манаполіяй, а дзеля гэтага трэба знішчыць усё. Трэба
па сутнасці тое што падкармлівала іх бізнес павінна адбыцца, пасля чаго іх бізнес ну па сутнасці перастане быць прыбытковым. З пункту гледжання, як мне падаецца капіталіста, гэта нейкая такая вельмі слабая матывацыя. Я з тобой згоден. Вось гэта таксама я услухваўся і нібыта ўвесь час выслізвае з рук галоўнае, ну тыпу, навошта вы гэта робіце. Зараз пакуль ты гаварыў, у меня з'явілася думка, можа яны разумелі, што у любым выпадку нешта будзе. І гэта быў такі шлях, якім яны, ну тыпу, найлепшы выхад гэта ну, так зарабіць і як бы ну зрабіўшы сваімі рукамі, яны могуць тыпу самы такі кіравана крацей гэта не кіравана неяк прайсці праз ўсё гэта, ну імаверна, но але я з тобой згодны, што агулам неяк крыху дзіўнавата выглядае, што калі капіталісты хочуць знішчыць свой асноўны капітал, гэта людзей, ну тыпу, ну неяк там зразумела, гэта жонка Барб, здаецца, гэтага Гуля. Яна, вось я тут асабіста асабліва гэта выпісаў, калі яна кажа, ядзерная падзея была б трагедыяй, але таксама і магчымасцю. Магчыма, гэта найвялікая магчымасць у гісторыі, таму што калі мы застанемся адзінымі, не застанецца з кім змагацца. Сапраўдная манаполія. Гэта наш шанец зрабіць вайну са старэлай, таму што ў нашай цяперашняй канфігурацыі грамадства, якая сфармавалася без наўмыснага кіраўніцтва, у нас ёсць трэнні, у нас ёсць канфлікты, у нас ёсць вайна, і вайна ніколі не мяняецца. То бок зразумела, што яна пра гэта ўсё гавора не з пункту гледжання там капіталізма і прыбытку, яна павернутая на тым, каб знішчыць свет і пабудаваць нейкі новы свет, дзе можна зрабіць свет без вайны. Ніколі такога не было, ніколі не было такіх думак, і ніхто ніколі не думаў, што вось зараз я зараблю усіх шчаслівымі. І ў мяне толькі адна прэтэнзія, што ўсе астатнія, колькі там іх 10 толстасумаў, яны такі, ну, нармалёвая ідэя, ну, колі нам знішчыць усю планету, увесь бізнес дзеля таго, каб просто нейкую такую утапічнай фантазіі рэалізаваць. Зразумела, што гэта серыял, і зразумела, што гэта можа ў другім сезоне неяк па-іншаму раскрыцца і нам удакладняць усё ж такі, як гэта ўсё працавала, але мне падалося, што гэта такое даволі самая такі слабая частка, слізкая так частка, на якой будуецца новы канон, так скажем. Ну, мы ці нешта услізнула ад нас, так што калі вы, наш паважаныя гледачы, слухачы, нешта зразумелі лепш за нас і нешта, можа, пішыце ў каментарях, мы з задавальненнем прачытаем і падсумуем нейкія ідэі ў наступны раз. Так, і я яшчэ хочу зазначыць, што просто столькі цікавых персанажаў сюды ўвялі ў гэтым серыяле. Я з нецярпеннем буду чакаць другого сезона, таму што хочацца паглядзець, што і Стадыусам сталася, таму што я так зразумеў, што яго зрабілі гулем, дзякуючы нейкаму вось этому эліксіру. Прытым там ужо ёсць шмат розных фанацкіх тэорый, што вось гэта эліксір нейкага там прафесара, які фігурыраваў канкрэтна, так. Фігурыраваў у адной з гульняў, і што ён вось табе дорыць бяссмерце, але ў той жа момант ён вось робіць сябе такое бяссмерце з прышпілам. Да, там же просто весь прыкалдэс лора, хто не ведае, што ну нельга зарабіцца гулем, што гулем робіцца толькі праз радыяцыю, што гэта, ну, конечно, гэта не это штучны, але гэта натуральны працэс праз натуральную радыяцыю. Вось, а тыпу, што зарабіцца гулем праз эліксір нібыта не можа. То бок, хутчэй за ўсё, ён просто стане не столькі гулем, столькі хутчэй нейкай новай істотай, імаверна. Так што паглядзім, што ён пераўтварыцца. Ну так. Яшчэ класны момант увогуле ўвесь гэты на радыёстанцыі, куды ён прыйшоў, каб вызваць дапамогу братэрства Сталі, каб перадаць гэтую галаву. Калі ён з вядучым гэтай радыёстанцыі размаўляе, гэта асобна. І той ставіць яму гэту цудоўную музыку. Ну, Ніхто не разумее зараз гэту музыку. Так, да, мы там вялікія капканы, у якіх усе прыходзяць
тыя прышлыя людзі, якія ідуць яго забіць за ягоную музыку. Так. Гэта асабліва прыемна. Ну і зразумела ж, як Тадыус просто усю абойму ці што з чаго ён там страляе Так. выпускае і ні аднаго не трапляе. Ну гэта тыпу банальна непракачаны хлопец. Так, Ён настолькі отсылка да гульні про тое, што ён просто не патрапіў у ВАЦ, у него нізкі ўзровень працэнт гэтага патраплення. Дарэчы, там адбываецца цікавая сцэна, мне вельмі яна мяне так мастацкі ўразіла, ну і пра гумар. Это падаецца там крыху пазней Гусі і Люсі, Гусі і гэты Максімус, яны там цалуюцца, так? А, да, так, гэты момант І там увогуле. момант, і Просто- запускаецца камера, і там у іх у руках галовы, і яны таксама цалуюцца, гэта адрэзаныя. Такі, ну, Блін, такое, гэта кайф, конечно. гэта вельмі. Вось мне карацей спадабалася, як яны так даволі трапна і нічога не саромеючыся падышлі да вось гэтага серыяла, да яго стварэння і далі такую добрую чорную, месцамі вельмі чорную камедыю, якую прыемна паглядзець. Вось такой мы Хутчэй за ўсё, атрымалі там сёння. не было ў іх чалавека, які бы рэзаў жарты, ведаеш, ты прачытаў, ну гэта не паліткарэктна, гэта не трэба, гэта крывя, і ўсё павыразалі бы і засталася бы нейкая нудзяціна. А так там ўсё давай, ўсё што прыдумаў жарты, записывайце, давайте. Так, это, конечно, за это самае пытанне ж трэба падняць можна хуценька, просто хто не зразумеў, ёсць адно з асноўных пытанняў лоравых супярэчнасцяў наконт Шэйді Сэнс, гэта сталіца Новай Каліфарнійскай рэспублікі. Праблема ў тым, што у сховішчы падаецца нумар 4 на дошцы намаляваны ядерны выбух, напісана 2277 год, падаецца Шэйді Сэнс тыпу ядерны выбух. Ось, і праз што у той же самае сховішча нумар 4 прыйшло шмат людзей адтуль, і там яны ж пасяліліся. І праблема лоравая ў тым, што выбуха ядзерна ў Шэйді Сэнс у 2277 годзе па лору гульні не было. Вось. І тыпу у гульні яшчэ у наступных гульнях, у тым же самым падаецца Нью-Вегасе, гэта ж ён пазней за падзеі серыяла, раней, не серыяла, за раней за падзеі серыяла, пазней за 2277, у якім тыпу па серыяле адбыўся выбух, пра гэта ні слова не гаворыцца. Тыпу, а гэта Шэйді Сэнс, гэта сталіца НКР, і каб яна была знішчана ядерным выбухам, пра гэта ўжо павінна было быць вядома. То бок яно неяк не сходзіцца. Ці мелася на ўвазе, што ў 2277 годзе у Шэйді Сэнс адбылася нейкая падзея важная. То бок, імаверна, не выбух, а нешта там можа быць, пішуць такія, можа быць, перайшла улада ад там кагосьці да каго, можа там якое-нибудь паўстанне было. Ну, карацей, пакуль дакладна не сказалі пра гэты выбух. Карацей, вось у гэтым ёсць асноўная такая супярэчнасць лоравая. Яшчэ па лоравым пытанні быў Прыдвен, гэта вялікі дырыжабль братэрства сталі. Ну, гэта не столькі лоравае, колькі гаворача пра, што толькі некалькі канцовак Fallout 4 можна тады лічыць кананічнымі. Бо гэты самы Прыдвен, гэта вялікі карабель братэрства сталі, яго паказваюць і ў трэйлеры, яго паказваюць і ў серыяле. Ён існуе. А у Fallout 4 ён у двух, падаецца, канцоўках за інстытут і за падземку ён выбухае. То бок тады кананічнымі будуць лічыцца толькі канцоўкі за братэрства сталі і за, я не памятаю, хто там другі, за мінітмэнаў. Вось. Так што тут пытанне, ці яны ўсталявалі кананічнасць канцовак, ці гэта проста нейкая недарэчнасць адбылася з назвамі. Таму што недзе ў нейкім там папярэдніх там ці відэа, ці нейкіх там артах па серыяле карабель меў іншую назву. І падаецца, ён называўся не Прыдвен, а вось чамусьці гэта назва Прыдвен потым з'явілася ў серыяле. Так што, імаверна, мы ўвогуле, ў прынцыпе, маем справу проста з нейкай памылкай. Але гэта памылка ўжо на экране.
Так, што тычыцца ўсіх гэтых як-то храналогіі, Давай то ляпі. там на вікі прысвечанай Falloutу і ўсяму гэтаму таймлайну падзеі серыяла яны адбываюцца ў 2296 годзе. Падзенне Shady Sense яно пачынаецца у 2277 і дзесьці там сканчваецца у 2280. Калі вось, то бок Хэнк Маклін, Overseer of Wall 33, то бок гэты галоўны бацька Люцыі загадаў знішчыць горад. То бок сам выбух ён адбыўся пасля, не ў 2227 годзе. А Тод Говард ён патлумачыў хутка пасля таго, як пачаліся ўсе гэтыя непаразуменні, што ядзернае знішчэнне Shady Sense адбылося неўзабаве пасля падзей Нью-Вегас. То бок тая дата, якая была... Гэта просто пачатак нейкіх падзей, а сам выбух... Пачатак падзей, якія прывялі да выбуха, а выбух ужо зрабіўся пазней. Просто што ў серыяле гэта не патлумачылі. Там просто паказалі гэту карцінку і як бы народ узбудзіўся праз гэта, што напісана дата, месца і ядерны выбух. Як бы ўсе склалі 1+1, і іх склалася, што вось неяк так. Ну так. Ну і трэба адзначыць, што тут яшчэ ў твітары, дарэчы, Крыс Авілон, гэта сцэнарыст з другога Fallouta, калі я не памыляюся, у якім ён так, у другім і Fallout Нью-Вегасе ён прымаў удзел у яго стварэнні. Ён у твітары выказаўся наконт таго, што адбываецца ў серыяле. Ён яшчэ яго не даглядзеў, здаецца. Але з таго, што ён сказаў... ён, дарэчы, зараз у працэсе таго, што зараз са спойлерамі гэта ўсё пачынае апісваць. Яму не спадабалася тое, што зрабілі з лорам. Ён лічыць, што гэта поўны бардак. Ён расчараваны пакуль што, пэўна, дакладна пакуль што тым, што было, тым, што ён пабачыў у серыяле. Але з другога боку ёсць яшчэ такі распрацоўшчык, як Тимати Кейн. Тимати Кейн стваральнік увогуле у прынцыпе Fallouta. Это ён прыдумаў гэты сусвет, это ён быў вядучым праграмістам на Fallout 1 у першым Fallout'е. Вось, ён таксама зрабіў сваё рэв'ю серыяла, і яму збольшага спадабалася. То бок ён задаволены таго, як экранізавалі Fallout. Ён высока ацаніў гэты серыял, таму што... Ось, стваральнік нармальны поцын. Сцэнарыст душніла, все, разабраліся. Так, яму і дэкарацыі, і рэквізіт спадабаўся ўсё, як гэта выглядае. Ён разумее, наколькі складана зрабіць праект, творчы праект, які б задаволіў усіх, і ён разумее, што заўсёды будуць недавольныя. Як бы ты што не рабіў, заўсёды знойдуцца людзі, якія будуць якіх будзе палаць дупа ад таго, што вось не па канону вы там штосьці зрабілі ў каноне, гэта должно быць жоўтае, у вас яно зялёнае, карацей. Прычым, што вы ты, хто паглядзеў, вам не спадабалася, гэта мы не абясцэньваем ваше меркаванне. Зразумела, што ён вам можа не спадабацца, і ён можа быць сапраўды нейкім хреновым з пункту гледжання, не ведаю, там як-небудзь мастацкай ці адпаведнасці нейкай яшчэ нешта. Нам спадабалася. І мы пасмяяліся, і нам павесяліліся. Слухай, дарэчы, пра фінал. Добрая зачэпка, мяне ж прям зачапіла, калі, да, Гуль, як он там сказаў, я хочу нарэшце даецца, дзе моя чортава сям'я. Я такі, я захацеў адразу даецца, так сказал. Я хочу паглядзець. Яшчэ крыху пра Тимати Кейна. Ён добра заўважыў, што вось гэтыя тры розныя персанажы галоўныя, якія ўдзельнічаюць у серыяле: Максімус, Гуль, Люсі, гэта тыпу
тры стыля таго, як геймеры будуць гэты Fallout праходзіць. Хтосьці BDS, хтосьці наіўны жыхар бункера, які толькі вылез і там спрабуе зусім быць добрымі, але свет ён даволі складана. І дзякуючы гэтаму ён менавіта піша, што аўтарам серыяла ўдалося перадаць адчуванні, падобныя на сусвет Fallout, то бок не нейкія там канкрэтныя даты, нейкі лор, а вось гэтае адчуванне таго, як ты гуляеш, і гэта дастаткова складана зрабіць. Ён кажа, паверце мне, я ведаю, гэта дастаткова складана зрабіць, лёгка стварыць постапакаліптычны твор, які не будзе падобны на Fallout. Яно будзе альбо занадта сур'ёзным, альбо занадта простым. А ў гэтым выпадку вось гэта адчуванне ўдалося перадаць, і ў тым ліку, дзякуючы гэтаму адчуванню, гульні Fallout на Стиме, ну, в прынцыпе, паўсюль. Да, давай паглядзім. Нас попросілі, каб мы паглядзелі это самае па онлайне. На што там паўплывала і што кінуўся народ гуляць. Так, а паўплывала, ў прынцыпе, ну, чакана. Калі мы толькі глядзелі, мы дзесьці вось тут першыя дні, там, здаецца, нічога не змянілася, такі, ну, пэўна, яшчэ не ўсе паспелі даглядзець. І гэта, ў прынцыпе, была праўда, таму што пасля, калі там трымалася на ўзроўні 18 000 у сярэднім колькасць гульцоў у Fallout 4, то цяпер там пікавага свайго значэнне дасягнула 164 000, амаль у 10 разоў болей, ну і трымаецца на ўзроўні 120-130 000 гульцоў штодзённа. Гэта... І гэта яшчэ трэба дадаць, што выйшаў Next Gen Patch 25-га, падаецца, 26 ці 25. Карці, ўжо выйшаў Next Gen Patch на Fallout 4, графоніі завезлі, моды адваліліся. Так. Ну, карацей, усе новічкі, якія толькі-толькі прыйшлі, пэўна, на па волне хайпа, хвалі хайпа, якая тут адбылася, яны адразу пазнаёміліся з тым, што сабе ўяўляе Bethesda насамрэч, таму што яны выпусцілі патч, які зламаў усе моды, які асабліва нічога там добрага не дадаў, не нарабіў, але тыпу ўсіх гарэць ад гэтага дупа, таму што стала горш, чым было. Дзякуй вам вялікі, як там пінгвін, які ідзе на паклон. Так. Неяк так гэта працуе. Ну і што тут яшчэ можна паглядзець? Пэўна, Нью-Вегас які-небудзь, у якога будзе, зразумела ж, не такія вялікія пікавыя паказчыкі. Ну, ўсё роўна глядзі. Ну, 34 000, гэта даволі шмат з Ну, пікавым. гэта ўжо пайшлі знаўцы. Гэта ўжо знаўцы пайшлі. Нью-Вегас, зразумела, што ў Fallout 4 пайшлі і новыя, і старыя, і ўсе пайшлі. А ў Нью-Вегас ўжо нейкія такія карыфеі закарэнелыя. Ну, я, дарэчы, пашоў таксама ў Нью-Вегас, таму што там... Таму што ты дзед. Ну, то, канешне, куды ты яшчэ пайшоў. Там цікавей, там музычка нейкая такая больш... Аўтэнтычная. Не ведаю, яна мне проста, пэўна, запомнілася к этому уцятку. А паглядзіш, што Shelter яшчэ паглядзі цікава, і Fallout 76. Fallout Shelter. Таму што кажуць, што Shelter там нешта... Ну, 8, 6, 7 тысяч сваіх мае. Пэўна, для яго няблага. А 76... Ну, Shelter яшчэ больш начне простым, і часцей гуляюць праз мабілу, таму праз тэлефон і Android, это, конечно, іншая статыстыка. В общем, во всякім разе Bethesda хутчэй ўсё сабрала такую добрую касу, незвычайны ўздым, так. 100%. На ўсім гэтым яшчэ і, пэўна, Amazon Prime ім так добра заплаціла за правы на серыял. Таму... Што там? Я просто лічбы не бачу, мне якасць тут упала, я не бачу лічбы. 73 000 ў піку у Fallout 76, і зараз прыкладна 51-52 000. А гэта атрымліваецца 73 000, атрымліваецца перабілі свой асабісты рэкорд. Так. Ну так бачыце, што робіцца. Шкада толькі, што Fallout 76 это такая лютая параша, але, ну, добра. Нічога ты выдаў. Не, ну, сур'ёзна, гэта гаўно. Я не скажу.
Я не скажу табе так, потому что ёсць людзі, якія гавораць, я давно гуляў там один раз, я не ўспрымаю у прынцыпе, але не простое, что она нейкая, просто ну я калі кажу, что гульня там мо или ці яна там сеткава, я адразу ой не все гэта не для мяне, вось таму я нават не заходжу, але я ведаю, что яна моцна адрозніваецца зараз ад той, якой яна была па рэлізе, типу что яна вельмі вартая насамрэч з таго што я бачыў, я заходзіў на некалькі стрымоў Fallout 76 і там скардзіліся на тое, што яна выглядае горш, чым на рэлізе, што яны нешта нарабілі і яна больш плоская, ніякіх ценяў і нібыта анімацыі персанажаў сталі яшчэ горшыя. Ну дакладней, на старце там персонажаў увогуле не было, там былі толькі роботы усялякія і тэрміналы, ад якіх ты атрымоўваў заданні. А вось калі дабавілі туды персонажаў, то яны нібыта выглядаюць горш, чым у Fallout 4. Ну гэта тое, што я чуў, то што я бачыў. Таму сказаць не магу. Вось тады зразумела. Ну напэўна і ўсё, статыстыку нас попросили паглядзець, мы паглядзелі, вось, так что можна падсумаваць, что канешне серыял выйшаў неблагі, аматарам ізаметрыі глядзець не трэба, каб у вас не адбыўся адвал аднаго месца. Пярдэчны сырыступ адбудзецца, пукальная вена порвецца, хлопцы, не трэба так, не ў тым узросце уже знаходзімся. Так, это паглядзелі, статыстыка показывае, что конечно народ пакінуўся. Да я нават у сябе гляджу зноў-таки па тых самых сябрах. Ну у мяне конечно сябры гэта вельмі зараз я там просто дадаю з тым, ну чалавек там дадаюцца людзі, я их дадаю, мне не перашкаджае. Я гляджу часцейка, што людзі запускаюць, і конечно зараз Fallout шмат хто запускае. Так, бачна, што людзі надоўга ці не уключаюць, просто панастальгіраваць ці сапраўды там нешта перапрайсці, гэта ўжо іншае. Я ўжо не сачую за людзьмі, не гляджу, колькі ён там гадзіну ў гэтай гульні сядзіць. Вось, але гляджу, што запускаюць, так што ў прынцыпе статыстычка это падмацоўваецца, што людзі сапраўды кінуліся глядзець і кінуліся гуляць. Статыстыку паглядзелі, в прынцыпе-то і ўсё. Другі сезон чакаем, калі ён будзе, чорт яго ведае, ці гаварылі, калі будзе. Ну пэўна мінімум. Ну яго працягнулі дакладна, але не сказалі, калі там. Пакуль напішуць, пакуль здымуць, пакуль што будзе, што мы чакаем, то я уже сказаў, перабіўшы цябе пра гуль, сказаў, я хачу даведацца, дзе моя чортава сям'я. Ну так. І я скажу, я разам з ім хачу даведацца, дзе яны і чаму яны, ну і па логіцы ж павінны быць тады атрымліваецца у World 31 по логіцы. Ну яна замарожаная так, а вось дзе яго дачка невядома, таму што калі ты памятаеш, калі там здарыўся, яна была з ім і цікава, куды ён бег, невядома ж. Нам паказвае, што ён скочыў на каня разам з ёй і некуды паскочыў, а куды ён паскочыў, гэта хутчэй за ўсё нам ужо пакажуць у другім сезоне, і дзе ён згубіў дачку. Ось, так што гэта ўсё цікава, гэта ўсё будзем чакаць. Ну што, ты яшчэ нешта хацеў пра кіны? Не, больш не. Пра кіны не, давай дадзім, пачакай, пару хвілін. Жонка ўжо там кажа, Аля зараз разнясе ўсю хату, там яна вось там сядзіць. Камера, якой я звычайна сачу за Аляй, зараз выкарыстаюся я не ведаю, што там зараз альфа Шрёдингера, пакуль ты не адкрыеш, так не зразумела. Добра, там можа ўсё разнесена. Каментарыі да мінулых відэа, не ўсе, прабачце, не ўсе там маглі паглядзець, дадаць нешта не паспелася, але Вінстон Чэрчилль, Чого собі. Ну так, добре. Не той, я зразумеў. Ну, той аж перакруціўся. Калі дзеля выкідання праз акно даюць цэлы тэрмін дэфеністрацыя, ты разумееш, чэхі ў 15 стагоддзі зафорсілі свой першы лакальны мем. Гэта да размовы пра Kingdoms Come Deliverance, там, дзе распавядаў, што чэхі выкідалі з вокнаў усіх гэтых Габсбургаў, калі першае паўстанне, ўсё адразу у дом урада і ўсіх праз вокны. Хто бухгалтер, хто... давай! Там будем разбирацца ўнізе. Ось. Локі... Ну, гэта... Я не памятаю. 2 миллениум 25... Я не памятаю. Ты миллениум... Не, я не умею гэта чытаць. Миллениум 2025.
А, 2025 год. М. ёкарный бывает. 2 миллениума 2000, XX20, 5.5, 25, Локи 25. 2025. Віталь, які навушнікі у цябе, і можа водгук кароткі напішаш. Дарэчы, шмат хто, падаецца мне, і я бачу, пісалі пра навушнікі, якія ў цябе. Ты пра іх Мгм. неяк распавядаў, калі я там яшчэ сабе выбіраў. Вось. Скажы, Ага. што за мадэлька, як доўга ты імі карыстаешся, і плюсы, мінусы, падводныя камяні. Мадэлька насамрэч так, гэта даволі старая мадэлька, яе ўжо і не выпускаюць, не прадаюць. Гэта Sony VH H900N, якія з 2017 года выпускаюць. Яна быў якраз такі вясной 2018 і з тых часоў вось 6 гадоў я імі ўжо карыстаюся. Яны не былі не самыя танныя навушнікі тады. Я не памятаю, які быў курс, але ну так, гэта было не танна, але слухай, 6 гадоў я імі карыстаюся, і яны вось добра трымаюць батарэйку. Я лічу, што амаль тыдзень, у пачатку тыдня падзарадзіў, і да гэтай пары вось ці па працы на сазвонах, ці відзікі запісваем, ці проста музыку нейкую хожу па хаце, слухаю, там пасуду мыю, посуд мыю. Вось адзінае, што ну зразумела, вы іх зараз не знойдзеце, і зразумела, што дзесьці ў жывым стане новыя купіць гэта пэўна нерэальна, але пэўна маімі наступнымі таксама будуць нейкія Sony. Праўда, я не ведаю калі, таму што гэтыя ўсё яшчэ не хочуць паміраць. За 6 гадоў яны яшчэ не памерлі. Адзінае, што тут у іх у свой час амбушуры Аблезлі? Яны крыху патрэскаліся, палопаліся, яны іх вось такі таварны від пагоршыўся. Але я просто на Алиэкспрэсе знайшоў кітайскі магаз, дзе прадаюць амбушуры пад гэтыя навушнікі. Мне прыслалі пару там буквально, можа, літаральна за нейкіх 10 баксаў. Я іх замяніў і зноўку вось карыстаюся, і ўсё добра. Таму навушнікі Sony. Я у цябе слухаю і разумею, што я не тыя навушнікі я сабе, конечно, набыў, калі подумал, ай, ну якая розніца, кітайскія, що там ты там узяў там за 100 там рублёў. Іх можна слухаць, але я разумею, што гэта не ты навушнікі, у якіх бы 6 год будзеш карыстацца, атрымліваць асалоду, ну типа цешыцца імі, будзе тебе кайфова, будзеш хацець у іх слухаць музыку. Не, я імі карыстаюсь канкрэтна там, напрыклад, у спартыўнай зале, там ну нейкія моманты, калі трэба, а так я вось свае вось гэтыя старенькія, правадныя, часцей за ўсё просто карыстаюся, і ўсё. Так што калі я буду нешта набываць, это таксама ўсё ж таки прыйдзецца калі набываць нармалёва, ўсё ж таки пагляджу, напэўна, на больш вядомыя бренды, і вядомыя яны не праз проста так, як паказвае практыка. Ну так, слухай, я не ведаю, я ўжо сам спадзяваўся, што яны калі-небудзь зломяцца, таму што я не ведаю, як ад старых пазбавіцца. Тыпу яны працуюць, яны трымаюць батарэйку. Я невялікі меламан, для мяне гэтай музыкі хапае, і прадаць, ну пэўна, наўрад ці хтосьці будзе купляць бэушныя навушнікі, якім там 6 гадоў. І ты, ну, сяжу, чакаю, калі гэта ўжо скончыцца. Такая вось я тебя зразумеў. Ну што, на гэтым усё. На гэтым у нас сёння ўсё. Дзякую вам вялікі за тое, што даглядзелі нас да канца. Націскайце свае лайкі, падабайкі, дапамагайце прасоўваць беларускамоўны контент. Паглядзіце абавязкова на канале ўсе астатнія відэа, якія мы для вас робім, і гульнявыя навіны, і тэхнавуку, і іншыя дадатковыя відэа. Будзем вам за гэта удзячны. Пішыце абавязкова каментарыі цікавыя, трапныя заўвагі. Самыя цікавыя мы, канешне же, абавязкова агучым. Не забывайце, што ў нас набліжаецца як можа гадавіна першая. Вось так што будзем пакрысе дадаваць новыя прыкалюшачкі, і што ўжо агучаны відзік шортс. Каму цікава, можете зайсці, паглядзець, падпісацца, каб атрымліваць самае тое, што вам вось канкрэтна цікава паглядзець без гэтых ляпаў дадатковых. Вось. Ну гэтым як бы в прынцыпе і ўсё. Дзякуй вялікі. Усім вялікі дзякуй за прагляд, бывайце.